Вітаю. Вітаю усіх. Так, зараз перевіряю гук яшчэ. Гук, падаецца, ідзе. Можа быць, гульня ціхаватая? Можа быць, ціхаватая. На жаль, так. Вітаначкі порубаю, вітанкі. Глядзім. Мне падаецца, гук. Гук у меню і так быў ціхаваты. Можа быць, проста мне варта... Зараз, я думаю, ці варта мне неяк змяніць гук. Давайте паглядзім, як у наладах зараз стаіць. Налады. Аўдыо мяне цікавіць. Ага, яно на 100, і яго можна падвысці яшчэ. Можа, давайте на 100 няхай яно і будзе. Цікава, што гэта рэдкі выпадак, калі я бачу увогуле, каб ён выходзіў за 100. І ён ад пачатку, ну, звычайна ў гульнях проставіцца на, типу, на 70-80% адразу, каб калі па жаданні можна было завысіць. Добра. Вітаю усіх, вітанкі. Адзінае, што, блін, я разумею, што мне на гэты гук няма дакінгу ніякага, таму калі гульня будзе перашкаджаць, кажыце, я не наладжваў гэта для PlayStation 5, і вы, хутчэй за ўсё, не заўважылі нават, што ён ёсць, але вельмі працуе. Гэта ён вылучае мой голас на фоне гукаў гульні, і гульня менш перашкаджае, але зусім крыху, то бок гульня быццам бы нават не зацішаецца. І толькі калі я кажу. Даволі эфектыўная, крутая штука. Я жадаю. Пачынаем тады? Я зараз сабе яшчэ манітор пераключу. Так. Што ў нас увогуле? Мы гэты тыдзень і наступны яшчэ, як мінімум, будзем гуляць па галасаванню. І мы якраз такі па сутнасці, сёння чацвер, так, то бок сёння у нас правілы галасавання застаюцца такія ж, як звычайна. У нас перамагае тая гульня, якая на першым месцы, і выкідваецца тая, якая у нас мае найменшую колькасць пунктаў і за якую не галасавалі больш за паўгады. У нас там цывілізацыя першая дадалася, і я думаю, што няхай яна будзе аўтаматам працаваць, Пурбай, дарэчы. Вось, няхай яна аўтаматам спрабуе выкідваць. Я паглядзеў, у нас насамрэч не той, каб прям гіганцкая колькасць гулень на вылет, вось такія паўгадовых, але кожны дзень, можа, праз пару дзён дадасца яшчэ адна, праз яшчэ 5 дзён яшчэ адна, то бок там цікава, што адбываецца. Я бы паназіраў яшчэ, тыпу, як сістэма ці дае рада, ці не дае. Вось такое. Можа быць, мы просто будзем... Зараз мы па гэтаму саму кожны дзень выкідваем што-небудзь, а там, можа быць, гэта самае. Падумаю, можа быць, па 2 гульні такіх будзе выкідвацца з нізу спіса, каб ён чысціўся хутчэй. Так вот задурили голову, что я забыла, про что хотела побалбатать про Death Stranding. Ну, шкада, так. Але, типу, побалбатать у нас сёння, па сутнасці, з-за таго, што у нас пройдзена гульня, так, мы глядзім розны дадатковы контент, але гэта яшчэ і стрым побалбатать, так што самы момант. Так, гэта я... О, а гэты двое, адзін на адным. Ой, блин, не то. Вы глядзіце на іх. Так, зараз узгадаць... Слухайте, яго тата ачмурэў, ён нават на ім катаецца. Што за хрень? Там новае паз'яўлялася. Слухайте, што там за гэта самае? Так, дарэчы, Ghost Hunter, ад яго патрэбна было праз некаторы час прыйсці. Вось, заказаў даволі даўно ад Ghost Hunter не было. Можна ў VR наведаць гэтыя самыя лакацыі, якія былі раней. Ага, і можна, вось гэта зараз аўтаматычная штука, якая ловіць гэта самыя рэсурсы, яна зараз можна фільтр ёй дадаць, што яна будзе лавіць. Блін, якія кайфовыя скриншотики атрымліваюцца ў гэтай гульні. Ну, тыпу, вось скриншотик у нас быў. Ачмурэць. Блин, якая прыгожая гульня, а? Я забыўся, што ў мяне ёсць скриншотики, і я бы мог бы у соседкі сабе скриншотик які закінуць. Вось. Здымай шапку. Каляды скончыліся дакладна. Так, мы ж у апошні момант на калядах былі. Шляпа, по-мойму... Дзе капелюшак здымаць-то? Як гэта гульня працуе? Зараз па-новай вучыцца ўсё, як звычайна.
Ну, вот же окно. У мяне мае гэтыя самыя кнопачкі адключаны. Не паспеў зацішыць вам, выбачаюся. Зараз я уключу свае кнопачкі, каб яны ў мяне працавалі. Каб, што я на паузу мог паставіць альбо зацішыць. А то я чакаю час часу, і, блін, я вам перашкаджаю, уха магу я это скрымер рабіць. Ось, і я таму, звычайна, у гэты момант мікрафон зацішаю перад тым, як чахнуць. Ось. А зараз я такі тыркнуў, і яно не вырубілася ні халеры. Так, зараз мае кнопачкі. Ці жывуць мае кнопачкі? Зараз праверым іх яшчэ. Яшчэ не ажылі. Ось я, пардон, я нешта... я ж гука не чую сваіх кнопачак. Я здзівіўся, пардон, там мікрафон, можа, вырубаўся, такі, блін, а дзе гук? Я думаў, што яшчэ не працуе, але насамрэч працуе, таму што я проста гука не чую, я ж на PlayStation зараз падключаны у мяне гук. Вельмі дзіўна, я проста зараз за компом сяджу, і у мяне PlayStation падключана зараз не да тэлевізара, а да кампа, і гэта вельмі дзіўна адчуваецца. Вельмі дзіўна. Вось. Так, кнопачкі мае ё. Зараз давайте пераключымся назад. Так. Дзе наша карга менеджмент, тэмстатс. Дарэчы, даўно я сюды не зазіраў. Гэта ўсё 5 ўзроўні, цішыня, дарэчы, даволі не максімальная. Бліжняя бойка на здзіўленне 5 ўзроўня. Пры гэтым астатняя зброя ўвогуле амаль нулявая, машынганы толькі 4, але там гэта пад канец гульні. Ну і шутганы, ў прынцыпе, адстрэльваўся. Хуткасць перазарадкі даволі моцныя там гэты самыя штукі ёсць, насамрэч, калі мацуешся. Дыстанцыя атакі. Добра, ладно, это ўсё цікава, але я не знайшоў тое, што жадаў. Мае прадметы ўжо павінны былі разваліцца там. Так, дзе маё выгляд знешне змяніць? Добра. Танта цудоўна, але нам патрэбна піцатамі. Капелюшек. Блін, а што бы такога? Якую бы такое прануть, а? Давайте сёння вось так пабегаем. І знешні выгляд. Ну, в прынцыпе, піца-шеф даволі весёленькі. А давайте піца-шеф няхай будзе. Лінк. Вы глядзіце, PlayStation-аўскі карацей. Дадалі. А што ён? Хутка з якой батарэйка зніжаецца. Змененая. Ось. Піца-шефа мы сёння пабегаем. Я ўчора толькі выконвала першы квест для музыкі, калі ён просіць вярнуць кружэлкі, якія яго скралі і кінулі ў скалах. Я не памятаю, ці бачыла гэта на тваіх стрымах, але потым аказалася, што злодзеі хіральныя мышкі. Нешта такое было, але гэта там прям даўно-даўно. Можа быць, гэта, блін, я не памятаю. Ну, самы першы, які сюжэтны, які ты абавязан яму. Ну, типу, прыязджаеш і ў першы раз там спускаешься ў каля возера. Нешта такое было, так. Падаецца. Это текстом же рассказывалось, он просто сказал, что это мышки, так? Так, у нас выбор. Який контент пробить? По-перше, месяц який пригожа. Давайте в першу чергу пойдем у наш Магеллан. Ось, отпочнем. На котиков поглядим. Блін, гульня, быццам бы, типу, вяртаешся праз пэўны час, і ў гульні яшчэ новыя штукі дадаюцца, і ты просто прям шмат чаго насамрэч. Фотозлачынства. Я вось фотозлачынства мог пропусціць. Таму што я реально, я вось, ну, гэта мясцовая размоўную штуку, я скіпаў.
Ось, потому что гульня і так павольная, так, і гэта самае, збіваць тэмп мне не вельмі хацелася на стрымах, у выніку даволі дзіўна атрымлівалася. Ну, ось, я як бы не ўсё, не хацеў прям зусім запавольваць тэмп. Хаця гульня якраз такі пра павольны тэмп увогуле, цалкам. А, пачакай-ка. Ты казала, што вось оно тут... Ведаеш, што, Арыгана, мне толькі зараз прыйшло паведамленне, што вось гэтая штука на сцяне трэкае маю сувязь з Кюпідам. То бок у цябе гэта пасля абнаўлення, у нас у разным парадку, у нас разны досвед, таму што гэта дадалі паведамленне пазней. Бачыш вось гэта? Вось гэтая штука, яна толькі зараз з'явілася, вось толькі што прыйшла. То гэта хутчэй за ўсё... Мы былі разумныя самі па сабе, так. Гэта не я неуважлівы, гэта яно... Republic of Gamers, што? Рекламка... А, ось, і зараз дадалося шляпа, касцюм, ну, карацей, мне розныя штукі прыходзяць. Пакрысе будуць прыходзіць. А дзе каточак? А як да каточка дабрацца? Типу, ну зараз яго тут нема. Може фоткай, типу, пахадзіць пашукаць яго? Калідор, оружейная. Пакой Tomorrow. Да, гэта новы пакой, раней не было. Угу. Добра. Це цікаво, ну, типу. А, вось оно як тлумачыцца. Тое, што я раблю фоткі, гэта тлумачыцца флешбэкам. Таму што я ж не магу зараз такую фотку зрабіць. Масток, по-моему, быў, ангар быў, так. Давайте зойдзем. А вось каточак, дарэчы. А можа кота толькі фотографаваць? Мяу. Дзе ён там? Да Тармана залез. Ну, каточак. Мне падабаецца, што там, калі паглядзець, так, то яны ж рэальна, типу, просто стаяць і рэальна хрэнью страдаюць на працягу ўсяго. А? Яны, па сутнасці, просто сидзелі і страдалі на фігнёй на этом самым, на месцы захопу. Я не ведаю, як гэта студы, карацей, дзе іх захоп просто рабілі. Можна даць упысу, калі не дай Харману, то хаця бы Чарлі. Не, падаецца, нельга. Дарэчы, па сутнасці, дай Хардманам паразмаўляць бы. Ну, типу, яшчэ, типу, чел, камон, давай расказвай, што там увогуле. Давайте сходим у туалет, а наконт дадаткового контента я не ведаю, дзе каточак. І як ён, па якой як прыходзіць, типу, патрэбна, як яго трыгерыць. Пойдзем зараз яшчэ, можа, вернемся і паспім. Можа быць, гэта дапаможа, можа, тады ён з'явіцца. Вось. І у нас на выбар прапанавалі учора, што парабіць. Гэта альбо парабіць квесты Ghost Hunter, альбо парабіць квесты яшчэ падарожніка. Вось. І мы можам парабіць і тое. Без праблемаў. Давайте яшчэ паспаць. Не, каточек не пришел. Давайте до раницы поспать. Еще раз. И у душ. Так у душ уже сходили. Не-не-не, хопите уже у душ ходить. Без конца у душ ходить будем. Мы и так уже проверяли, что отбывается, когда долго у душ ходить. У душ сходить, да божух на... Я ж сходил только что у душ. Литерально только что. И он помытый. Я поспать пошел после душа. Кто, блин, ну что вы?
Ладно, пайшлі яшчэ раз у душ. Не хадзілі, я не бачыла, но зразумеў. Окей. Пойдзем яшчэ раз. Пойдзем яшчэ раз. Добра, план такі. Давайте зараз дастаўку падарожніка гэтага. Душ быў даўжэйшы. Так. Мне насамрэч падабалася, што ты літаральна абіраеш, чым ты займаешся ў душы. Мне трошкі з гэтай спрашэння... У прынцыпе, яно як бы такое не вельмі патрэбнае было. Ну, гэта такая проста прыемна, што ёсць... Ведаеце, проста прыемна, што ў гульні ёсць да халеры ўсяго. Мне падабаецца Death Stranding яшчэ тым... Ну, увогуле, японскія гульні часта вось такія, яны маюць да халеры і ўсяго. Ну, ось оно. Republic of Gamers. А што ён дае? Зніжае хуткасць, якой... ну, якой батарэйка траціцца. Добра. А гэты? Чакай-ка, яшчэ ёсць штосьці? Дакладна, там капялюшак альбо нешта. Вось, Republic of Gamers капялюшак. Што у нас яшчэ на бэкпэк? Я так... Нашывачка, мне падаецца, там была. Патчики. PlayStation-овский патчик. Окей. Не, я пакінуў тыя, якія ёсць. Можна яшчэ таркотку ўвесь стрым песціць. А дзе яна? Вось як я? Тыпу, я нешта патыркаў, але нешта няма яе. Ну, я не ведаю, як яе выклікаць. Хацелася пабачыць таркотку. А мо яшчэ ў душ... Яшчэ ў душ можна схадзіць? У гэтай гульні можна ў душ хадзіць? Ну, давайте сходзім. Раз вы кажаце, што можна ў душ хадзіць, то чаму не сходзім? Давайте ў душ сходзім тады. Ось. Так. Карацей, я зараз пайду тады падарожніка. Ну, таркотку хочацца проста больш за ўсё. Ну, тыпу, я жадаю пабачыць таркотку, проста што я не ведаю, як яе выклікаць. І гугліць мне зараз... Што гугліць мне зараз супер незручна. У мяне адзін манітор, і гэты манітор зараз да PlayStation як бы падключаны. Вось. Хаця ён адначасова да кампа падключаны. Там усё складана, карацей, у гэтых маіх наладах. Тэрапеўтычны душ. Ну, можа быць, ён котку выклікае, не? Ось, давайте квест з гэтым самым зробім, потым за коткай пойдзем яшчэ. Ну, нагуглім, прям нагуглім. Давайте, я просто ждаю хоць які квест зрабіць адзін. Пашвендацца туды-сюды. Пад музычку мясцовую, ну, кайфыша. Дарэчы, калі вас хвалюе, што на хтосьці, хто глядзіць на Ютубе, і вы не бачыце стрымоў зараз своечасова выкладаемых, YouTube нешта падае і не дае выкладваць відосы, яны могуць выходзіць не ў парадку, трошкі пераблытаныя з праблемамі. Ну, то бок, там нешта праблема ў Ютуба. Я бачыў, людзі скардзяцца нават у гэтым самым на Reddit, што адвальваецца, але я не ведаю, у чым... Ну, я не ведаю, карацей, у чым праблема. Так. Нам патрэбны квест, правильно же? Ну яго на Магеллане нічога няма. Тады ідзем да гэтых хлопцаў. Ну, якая ж прыгожа, якая прыгожа гульня, чат. Чмурэць просто. І мы ў гэта гулялі, чмурэць. Давайте возьмем квестик. Альбо, можа быць, яго нельга ўзяць, то бо яшчэ ён не збёг ад яго. Ну, тыпу, татка зноў не збёг. Трэба час. Вітаю, Юджин, вітаночки. Так. Награвальнікі вярнуць. У горы дастава... Вот давайте вось гэтыя два грузы доставим у горы, і мы потым спусцімся і аддадзім гэтаму... Ну, і дойдзем да паляўнічага на прывідаў. Так. Доставіць хімікаты. Так, а што... Чаму? Не больш за... Ага, не больш 5% пашкоджанняў. Добро.
І хімікатаў шмат. Ну добра. Давайте дамовімся. Мотаркотика на сапраўдная... Мотаркотка, як сапраўдная котка, з'явіцца, калі сама захоча. Я думаю, што ты маеш рацыю. Не можа такога быць, каб яна паводзіла сябе як не котка. Ну, гэта ненармальна. Так, мы гэта загрузім. Давайте зараз яшчэ сабе нам спатрэбіцца нашыя... Так, это абсолютно абутак у меня апранута, так? Я жадаю... Пам-пам-пам. Что я шукаю? Я шукаю... Где там не зброй мяне цікавіць? Мяне цікавіць... ремонтны спрей. Я не упэўнены, дзе ён. Як же давно я не гулял, а? А, у меня уже один есть. Так. Давайте нехай яшчэ один будзе. Ремонтны спрей. Астатнія, в принципе, мне не цікавіць. На вазочка мне хапае. Ну и ок. Ну так. Я все равно буду обыходить усе... Блин, я адмяніў. Я ж все равно буду обыходить все проблемы, я просто не буду змагацца. И пофиг на астатнія. Давайте яшчэ один ремонтны спрей. Вось он ідзе. Пабаркавалі яго. У заплечник. И отправляемся. Так, яно ўжо прыатачана, але мне патрэбна вяровачка. Вяровачка, вось она. Sam, take a good look at the tracks you've made. They're proof that you were here in this time and place. They have the power to give courage to others who see them. Новый комментарий. They'll become roads, allowing you to connect with your fellow man. Ён кажа пра вось гэтае самае. Як дорожкі, якія я пратаптаў, што яны адзначаюць мой шлях. То бок дагэтуль ён гэтага не казаў, это толькі зараз. Я так разумею, ну, просто нават у першым дэстрэнінгу такое было, што ты па сутнасці прайшоў гульню, у цябе падавалася, што ты ўжо паглядзеў амаль увесь контент, прайшло яшчэ паўгады год, і там дадалося нешта новае. Ты такі, што? Заходзіш у гульню, і па сутнасці у цябе дадатковы контент просто так з'яўляецца ў гульні. Так. Тут трошки перашкаджае. Трэба было бы ісці, можа. О, абутак. А у мяне запаснога абутка няма. Блин, давайте... Не, давайте вернемся зараз кутенька. Давайте вяртаемся. Бо гэты абутак яго ледзь засталося, а у мяне запаснога не было. Кнопки выкал для Долмана. Няўжо ён так здзёбвае? Бо ён, ну, ён як бы трындзіць, але шчыра трошки, ну, ён, конечно, разбаўляе, ён прыбірае гэты момант адзіноства, што як бы добра працаваў у першай частцы. Так, я зраблю сабе абутачак. Абсалютны абутак. Яшчэ адзін. Нормально. І іх падвесім сабе. Вось. На замену, бо літаральна прям ужо 0-0. А мы зараз у горы самыя пойдзем. Ну вось, і надвор'е сапсавалася. План такі, мы пойдзем у горы зараз, і ў гарах мы аднясем дзве пасылкі і спусцімся з гор таксама пехам, каб даставіць гэтым сам, ну, каб дабрацца да прывіднага чэла. Будзем яго квест рабіць таксама. Гэтыя двое у нас падарожнікі, яны... Ой, што я там падабраў? А, вось. Прыюшка малайчынка такая, подцягваецца котька такая. Я яшчэ, дарэчы, тое, што я звычайна выключаю трохі гэта самае. Альбо не кажу спецыяльна, альбо толькі за стрымамі у нас каты прывучаныя да таго, каб не драпаць, што не патрэбна, і прывучаныя, каб драпаць, што патрэбна. Але гэта патрабуе
абавязкова кожны раз падтрымліваць, калі каты драпаюць там, дзе вам падабаецца. То бок, ну, па-першае, драпалак дастаткова, а па-другое, каб гэта, ну, каб як толькі вы гэта бачыце, чуеце, адразу рэагаваць і, ну, эмацыйны, карацей, гэты самы водклік ствараць. Каты тады з большай ахвоты будуць драпаць там, дзе вам падабаецца, і калі яны драпаюць там, дзе вам не падабаецца, нічога ўвогуле, просто нават калі вы, яны прям перад вами, вось вы сядзіце, і яны прям перад вами драпаюць, вы просто ўстаеце і выходзіце. Вось. Типу вось такога, каб яны, па сутнасці, наадварот, не мелі гэтага падмацавання эмацыйнага ніякага. Вось я просто звычайна гэта зацішаю. Ну, я звычайна на стрымах гэтага не кажу, просто каб у вас не было дысанансу, типу, з кім я размаўляю, але тут у нас зараз і каб не разбіваць увогуле звычайна, ну, там, гульня пра што-небудзь, я жадаю утрымліваць усё наратыўна у межах гульні, вось, і не пераключацца, хаця, конечно, не заўсёды утрымліваюся. Вось, але сёння у нас будзе стрымна патрэндзець, таму чаму бы не патрэндзець пра ўсё, што толькі ёсць, правильно? Я першую яшчэ прайшла зімой, там сам нешта Лу каментуе і ўсё. А тут Долман размаўляе, у цютары паведамленні прыходзяць. Так, тут шмат больш актыўнасці, але гэта пра гэта гульня, гэта тэма гульні. Ну вось, пра вяртанне сувязі паміж людзьмі. Вось. Я таксама заўсёды захапляюся, якія яны малайчынкі, калі яны драпаюць кіпцюра-дралку. Так, ну, гэта важна іх падтрымліваць у гэтым, таму што каты, насамрэч, вельмі рэагуюць на любое праяўленне ўвагі, ім патрэбна ўвага, але для іх розніца паміж крыкамі і, ну, тыпу, гэтым самым, і пазітыўным падмацаваннем, ну, просто пазітыўна, калі вы на іх рэагуеце, для іх розніца невялікая. Просто калі вы будзеце больш крычаць, то яны прычаюцца да таго, што вы крычыце, і такая ўвага таксама ўвага. Вось. Таму варта увогуле, ну, калі ёсць магчымасць увогуле, типа, негатыўна неяк не карыстацца, пакідаць гэта рэальна на прям важныя моманты, таму што гэта можа спрацаваць 1-2 разы, а потым ужо не будзе працаваць. Па-першае было, што сувязі важна, у другой, а ці добра, што мы так звязаныя. Я ўвогуле думаю, ну, калі ўжо прайшоў, як прапусціў скрозь сябе гульню, я думаю, што галоўная тэма якраз такі, ну, вось гэта па тыпу такія, ці добра ли, што мы такія звязаныя, я думаю, гэта тэма хутчэй вось так трэба казаць, што тыпу першая частка пра тое, як складана быць адзінокім і наколькі прыемна мець сувязі, калі ты, ну, тыпу, адзінокі. Вось, наколькі мы ўсе патрабуем быць, ну, па тыпу разам, як чалавецтва, так? У нас ёсць такая тяга, тыпу, сацыяльная. Вось, а другая частка гэта тое, што калі вы нават, тыпу, сабралі ўжо, нават вы ўжо сабраліся і разам, ну, типу, як чалавецтва, як сям'я, як, ну, вось па тыпу блізасць, так? Што блізасць можа быць балючай. Типу, што блізасць таксама мае розныя варыянты болю. То бок, больно быць аднаму, але больно яшчэ і быць, ну, з кімсьці звязаным. Балюча. Вось, у тым сэнсе, што, напрыклад, калі вы як сям'я, то гэта страта ў сям'і. Вось гэта, наколькі гэта складана, і наколькі па тыпу, як жа прыемна, калі вы аб'ядноўваецеся зноў, гэта вось тэма, яна пракідваецца 2 разы, і робіць эмацыйныя арэлі 2 разы, як бы, з гэтым самым, з Лу і з Фрэджайл, напрыклад. І калі браць пра чалавецтва цалкам, то бок, калі першая частка, яна пра адзіноцтва кожнага і адзіноцтва Сэма, то другая частка робіць тое ж самае. Яна расказвае пра Сэма, але ў той жа момант яшчэ і расказвае пра сусвет. І ў сусвеце аб'яднаным ужо з'яўляецца нейкая канкурэнцыя, недавер, нейкія людзі не настолькі шчырыя адзін да аднаго, нейкія пачынаюць хаваць нажы адзін ад аднаго, якія па тыпу за недавера да іншых бакоў. Ну, вось такое. Я зараз па сцежцы гэта іду, і я нават ніяк не кантралюю, тыпу, ці правільна я іду ўвогуле. Ну, падаецца так, падаецца, іду куды патрэбна. Зараз за аблокі выберемся, як жа прыгожа будзе. На другое праходжанне і пасля навалізацыі для мяне яшчэ першае вельмі пра прынясенне ахвяр і апраўданне ахвяр агульным благам. Дарэчы, так. Там таксама такая тэма ёсць.
Але гэта калі наконт прынясення ахвяр гэта мы пераносімся ўжо пра гэта самае пра тэму як яе божук на мне вылетела з галавы і прэзідэнт плюс Амелі вось ты пра іх так пра іх і пра нашага злодзея зноў жа імя Троя Бейкера карацей вось яго. Я реально у меня з імёнамі прям я зараз разумею, што зараз імёны спрабую згадаць, я не ўсіх персонажаў там дакладна памятаю. Хікс, вось Хікс, так. Ось таму што калі пра іх казаць, то так яны гэту тэму падтрымліваюць, просто гэта тэма тыпу галоўнага сюжэта і біты, якія расказваюць пра супрацьстаянне, то бок як выклік, так, то бок некаторая тэма ставіцца як просто такая лінія скрозь гульню, а некаторая тэма ставіцца як выклік, з якім як бы можна сказаць супрацьстаіць Сэм якому, падымаючы іншыя філасофскія пытанні, тыпу ці варта такія штукі рабіць альбо не, ось туды ўходзіць. Реально, ну, я могу сказать, что типу, чим далей, якби, і думаєш, розважаєш і вертаєшся до Death Stranding, як у гулі, як гуліні, і перший, і другой, то шмат чого цікавого можна зауважити. Это прям глибока праца з гэтым самым. Чырвоненькая гэта у нас што? Гэта масток, які не працуе, тому што зараз снег ідзе. Зараз мы пад грибок гэта забяромся і ремонт атрымаем контейнераў сабе. Бля, якая прыгажосць, якая прыгожая гульня, чмурыць просто. Ідем далей. Вось туды мы, дарэчы, да гэтага чэла зайдзем, таму гэты груз забяром. Пойдзе з намі. Мне Хікс шкада, што яго дзеянні нельга апраўдаць. Але ён увесь пераламаны светам. А вось Дайхардман для мяне вельмі непрыемны, бо ён проста выконваў загады. З Хіксам я скажу, што вось пытанне, ён пераламаны сусветам, але ён ляснуўся значна раней. Ну, тыпу, ён ляснуўся... Я вось не зразумеў, тыпу... Ну, проста Хікс, ён з самага пачатку быццам бы планаваў здрадзіць Фрэджайл, так, у першай частцы. І гэта падзея яшчэ да першай часткі, так? То бок ён мудак, таксама, просто мудак, таму што ён мудак. Вось такое. Я не прэтэнзій да персонажа, таму што ён, па сутнасці, хаатычны персонаж такі, тыпу Джокера. І ў другой частцы вельмі відавочна ён спасылаецца на Джокера ўвогуле, там, знешнім выглядам, сваім макіяжам, вось гэта ўсё. Мне падаецца, заігрыванне на спасылкі на Джокера Хіта Леджера, ён якраз такі ідзе. І я наконт таго, хто падабаецца больш-менш, тут уже там доўгае пытанне, таму што просто, ну, тыпу, ёсць разважанне, можна паразважаць. Я просто канкрэтна ці не ляснуўся, калі мы будзем далей разважаць, ці не ляснуўся ён просто раней за кадрам, калі для гэтага не было ніякай нагоды. Тыпу, ну, як бы не было нагоды. Я разумею, што сусвет ляснуўся ўвесь, і яму, можа быць, складана было, просто што яго пазіцыю до конца я так і не разумею. То бок я не разумею до конца Хікса. У мяне няма такога, што я разумею твою кропку гледжання. Ён філасофскі кажа, але ведаеце, кожны раз, калі ён кажа свае прамовы, я такі, мне падаецца, ён не шчыры. Ён хацеў дапамагаць людзям, але ў яго былі дум-жахі, і Амелія упэўніла яго, што свет пракляты, і што лепш будзе зрабіць усё хутка. Это Амелія яго пераканала так? Я просто, можа, ўжо не памятаю, ну, тыпу, дэталяў. Зноў жа, нататкі усе былі даўно-даўно, і я... Так, асцярожна. А як я так раней спускаўся тут спакойна? І не ламаў сабе нічога. Давайте, асцярожна, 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 оп. Вось. Блин, я гэтага ўжо моманта не памятаю. Тады пытанняў няма, тады, як бы...
Так, ну, увогуле, калі разважаць пра дабро, зло і пра дрэнныя ўчынкі, недрэнныя ўчынкі, нават не важна, наколькі сусвет кагосьці зламаў альбо пераканаў, так? Дрэнны ўсё яшчэ ў канцы, у самым канцы, калі чалавек прымае нейкае рашэнне, гэта ён прымае рашэнне. Так, неважна, наколькі яго пераканалі, задурылі галаву, наколькі ён памыляецца ў сваім меркаванні, наколькі ён заблытаўся. Калі чалавек робіць злачынства, гэта ў першую чаргу робіць сам чалавек, і ён ўсё ж такі павінен есці адказнасць за тое, які ўчынкі ён робіць. Так, то бок, ну, Хікс у канцы прымаў свае рашэнні. Замест таго, каб паспрабаваць неяк, ну, выплыць з гэтай сітуацыі, яму магло не пашчасціць так па-іншаму, але злыя ўчынкі, ён абсалютна вінны ў тым, што робіць. Вось, і як бы ўсё, на гэтым як бы пытанню няма. Непраўданне, але так. На A-Lab адпраўляецца 1000. Усё не магу, забываюся дадаць, каб пасля галасавання паказвала, колькі зараз пунктаў на гульні. Вось, я яшчэ падумаю, ці дадаваць гэта, таму што некаторыя галасуюць там па 100 пунктаў і накідваюць, і гэта можа быць не варта таго. Можа быць, зрабіць нейкую штуку з зацяжкай, тыпу, калі нагаласавалі, і потым праз пэўны час на гульню проста выдае, тыпу, калі 5 секунд, 10 там, секунд, 20 секунд не галасавалі, то аўтаматычна каб выдавалася. Але як бы ок. Так, я ўжо сказаў, што 1000 адправілася. Цудоўна. У нас на першым месцы зараз пакуль Cruelty Squad, і пакуль так і застаецца. Мы, калі так і застаецца, то мы будзем, то у нас будзе пераможа, яна і пераможа сёння. Вось, калі ніхто не будзе перабіваць. І нагадваю, што сёння у нас галасаванне не па рулетцы, а топ-1, то бок звычайнае нашае галасаванне, і яно будзе ісці на пятніцу. Вось, гэта гульня, якая пераможа. Што ў нас яшчэ? Важны арганізацыйны момант, гэта тое, што на наступным тыдні пераводзіць гадзіннікі ў Польшчы, а гэта значыць, што для мяне расклад застаецца такі же самы, як і быў па Польшчы, 10-12, ну, тыпу, 10-13, насамрэч, 10-13, то бок, а 10 пачынаю, 13 плюс скончваю 10, так. Але ёсць такая магчымасць, ёсць такая верагоднасць. Ну, какая магчымасць верагоднасці, аб чым я кажу. Калі вы ў Беларусі, то для вас гадзіннік абавязкова перасунецца на 1 гадзіну, і мы станем бліжэй, то бок стрымы для вас будуць з 11 до 14. Ну, там, 14-30 я рэдка, калі, нармальна, насамрэч, адсіджваю толькі 3 гадзіны. Вось, таму што, ну, пакуль нагрузкі на працы няма, то, ў прынцыпе, нічога дрэннага не адбываецца. Але, мала ли, калі-небудзь, можа быць, прыйдзецца падсакраціць, можа быць, нават яшчэ менш зрабіць, толькі пару гадзін стрымы. Калі прям працы наваліцца, але пакуль нейкіх кранчаў не было. Вось. А вось Дехарден рабіў кар'еру за плячыма Кліфа. Потым стаў верным сабакам для Брыджыт, рабіў для яе шмат бруднай працы. Ён у гэтым сэнсе, на мой погляд, ён адрозніваецца нічым не адрозніваецца ад Хікса. То бок, неважна, ці было гэта вар'яцтва, ці было гэта перакананне ў тым, што ты правільна робіш. Калі ты робіш дрэнныя рэчы, то тут застаецца тое ж самае. Хто з іх больш вінаваты? Я не ведаю. Я бы сказаў, што абодва прыкладна, ну, вось у нейкіх злачынствах, так, просто Хікс злачынстваў больш зарабіў, так, то як бы вінны оба. Абодва. Расказ стрымоў не запамятаю змяніць. Ну, ён шмат дзе раскіданы, і я магу проста забыцца. Ну, типу, я магу проста забыцца. Ён напісаны пра Мінск, па-моему, напісаны у паведамленні толькі і у апісанні канала. Ось, я спадзяюся, по-моему. Вось, можа сабе нататнічак нейкі, чырвоную кніжачку завесці, якая будзе мне падказваць, дзе я там пакінуў усе нататкі свае. Вось. Дайце-ка момант, літаральна. Я сабе вадзічкі вазьму, а то і гэта сама, нешта горла сушыць.
хутка вярнуўся. Ой, блин, амаль ваду разгарнуў. Не звыкла. Так. Пачакайце-ка. Я ведаеце, што я бачу? А чаму гэта у нас так дзіўна? Учора. Так, пачакайце-ка. Я бачу гэтыя самыя узнагароды з учорашняга, і гэтыя узнагароды, некаторыя з іх на агульне шлі. Давайте-ка я зараз праверу, ці можа у мяне бот зламаўся. Зараз я. Так. А чаму ён? Ладно. Дзіўна, у мяне просто некаторыя узнагародкі падвіслі. Я зараз пераправерыў. Цірк я закидывал 3 разы учора на Last Train Home. Я бачу іх у сярод узнагарод, гэта значыць, што яны маглі не прымяніцца. Ну ось. Хіральныя мышкі скралі. Ну я спадзяюся, што не. Тыпу, неяк. Так. Я бачу, не, цірхі вось 4 нават. Я бачу, учора закінута. Раз, два, 3. Просто чамусьці не залічыла. Ну ладно. Ну цудоўна, ладно. Тады выканана гэта ў парадку. Просто нешта аўтаматыка не адпрацавала. Вось, што я яшчэ пакалупаўся, я вызначыў, што не атрымаецца нармальна у шэпт адпраўляць вам. Я ўчора калупаўся з гэтым, з ботам. І каманды на гэта самы, калі я вам проста аўтаматычна ботам спрабую шаптаць, яно чамусьці шэпт не працуе на Твічы нармальна. Ну, то бок, я пагугліў, там ёсць шмат абмежаванняў, і ён можа ціха абламваць гэтае паведамленне, то бок не адсылаць іх. Вось, ад бота там, ну, трошки дзіўнавата атрымліваецца. Давайте, доставачка у нас тут. Так, доставить. Вітаю, Михайло Гареза, вітаю, Вячеславович, вітанки вам. Вырашыў вярнуцца ў ДС? Не зусім, я гэта самае. Я зараз у марафоне по галасаванню, і зараз мы кожны дзень галасуем на наступны дзень по галасаванню, Death Stranding 2 там быў, і плюс тут дадатковы контент выйшаў. Удала, можна штосьці новенькае паглядзець. Плюс я яшчэ дадатковых квестаў не нарабіў усіх. Іх яшчэ шмат. Рулетка вырашала. Так, яна за нас вырашае. Яна мной кіруе. До речі, може бути, ми можемо... Може бути, тут такі трапны будзе поблизу доставить. Хронобіолагу буде достава. Тільки тяжкая достава, на жаль. Вось, Густкантеру буде достава. Давайте возьмем з собою. Так. Давайте ось гэта. Блин, не, почекайте-ка. До списа заказу, вось карацей. Яму. Туды мы доставу не будем рабіць. Доставу назад да гэтым хлопцам таксама нам не по дарозе. Таксама не по дарозе. Ну і ладно, тады толькі гэта і будем доставляць. Доставы да Густхантера. Усё ў вазочак пойдзе. Пакуль марафон не вельмі затратны. Так, пакуль шчасціць. Марафон справа ў тым, што ён будзе працаваць так. Я планаваў яго зрабіць 2 тыдні мінімум, так, пажадана 3. Вось, таму што я вельмі даўно, я некалькі разоў, калі была магчымасць зладзіць марафон, я прапусціў. Я звычайна раблю марафоны кожны раз, калі я праходжу крупную гульню.
нейкую, то бок, ну, у нас там праходжанне, напрыклад, месяца 2-3 займае, і потым я раблю там тыдзень, пару лет, ці 2, можа быць, максімум. Вось так мы звычайна робім. Але там было ўпрытык, і 10-2-3 гульні запар мы прайшлі, і я зараз адыгрываюся, па сутнасці, марафонам за папярэднія разы. Вось прыкладна так. Там можа быць, у нас можа больш за у нас можа быць з лета, можа быць, нямаль не было марафонаў. Дарэчы, чаму музычку не ўключылі? Я забыўся пра музычку. Давайте музычку, каб нам страйкаў наляпілі побольше. Я люблю страйки. Так. Піца-шефа дарабілі? По-моему, не. По-моему, не. Хотя, не, слухай, я не памятаю. Трэба паглядзець. Мне падавалася, што дарабілі. Таму у мяне капялюшак там крутыя. Хотя, вось зараз ж можна паглядзець. Дзе ён там? Піца-шеф. 5 зорак, так. Піца-шеф дароблена. Просто адзінае, што да яго не наведваліся. Давно. Можа быць, у яго катстанка якая з'явілася. Так, я адзінае не зрабіў, это музычку. Оп, і пайшлі. Карцей Дэй Хардман для мяне самы непрыемны персонаж. І што для мяне некамфортна ў другой частцы, так гэта яго гераічны ўдзел. Дэй Хардман, глядзі, для мяне ён такі, тыпу... Я разумею, што цябе ім вар'юе. Ну, як бы я разумею гэта адчуванне поўнасцю. Таму што для мяне не падабаецца Дэй Хардман у першую чаргу з-за таго, што акрамя таго, што ён розныя штукі нарабіў, хоць ён і раскайваецца ў тым, што ён рабіў, так? Але ён такі, тыпу, заўсёды ганяе, нават не гледзячы на тое, што раскайваецца, ён заўсёды цябе ганяе, як Сэма. Я вельмі не люблю загадны лад, вось гэты, калі табе нават інтанацыя загадная, вось гэтая, калі людзі табе навязваюць штосьці, ты рабі, ты ідзі, ты вось рабі штосьці тое, што я жадаю, а не тое, што ты жадаеш. Вось гэта мяне вельмі раздражняе, тыпу, я вельмі не люблю такое. У мяне алергія на такую хрень, і я вельмі магу неадэкватна востра нават рэагаваць на такое. Вось, Дэй Хардман якраз такі, тыпу, ён мяккі варыянт вось гэтага. Ён не кажа табе, тыпу, ён тыпу пакідае табе варыянты, але ён не настолькі камандуючы, такі камандуючы. Але вось ноткі гэта і ёсць, яны напружваюць. Ён раскаиваецца толькі за выпадак з Кліфам, а на ягоным сумленні нават нашмат больш. Ну вось, як бы, можа быць, ён і нас наконт астатняга раскаиваецца, так? Але, як бы, ну ладно, я згодны. Ён мяне раздражняе тым, што ён тыпу наш сябар і тыпу нам дапамагае, але вось такі вось. Зноў жа, ён мне больш сябар, чым гэта самае. Зразумела, ён мне бліжэй, чым... Як жа ён? Пожух на Хікс. Вось, імя вылетае. Вось, ён мне бліжэй, чым Хікс. Таму што проста ён мне большы хаўруснік. Скажем так, ён мне хаўруснік, не сябра. Вось. Блин, якая прыгожая гульня, кайфовая. Так, до инженера амаль добраліся. Мы можем пройти... Окей. Тут контейнер у подорожа отправился. Бывай, контейнер. Я так і ніколі не даведаюся, што гэта за контейнер. Уи, уляцеў. Маніпулятор. Ну так, ён нават не той, каб маніпулятор, ён тыпу... Ой, не то я націскаю. Ведаеце што, скарот рабіць не буду, пайду ножкамі тупаць, таму што гэта самае, менш за ўсё мне хочацца разбіць гэтыя кантэйнеры, яны там дарагія вельмі. Мне нельга пашкоджанне ўвогуле амаль рабіць, яны люксавыя, карацей. Але ты ўвесь час падчас гульні менавіта гэтым і займаешся. Робіш тое, што табе загадалі, сказалі, што трэба зрабіць іншае. Сам як быццам нейкія наймі такі выконвае загады, але амаль нічога не вырашае сам.
А у мяне гэта я выключна пра эмацыйную штуку і як падана інфармацыя, так? Вельмі важна, ну, на мой погляд, зараз выключна пра сябе кажу, гэта як бы асабістае як бы такое бзік, можна сказаць, забабон мой. Вельмі важна, як падаецца інфармацыя, то бок табе могуць прапанаваць, ну, як табе кажуць і якімі словамі табе кажуць штосьці рабіць. Вельмі вялікая розніца. Калі цябе пытаюць твае блізкія штосьці, калі ласка, зрабі вось гэта, альбо мне патрэбна дапамога, вось гэта адно, і ты робіш гэтыя штукі, так? А зусім іншае, калі чалавек табе кажа, а ну-ка, я пайшоў зрабіў, і ты такі, ніхера, ты нахер пайшоў, нават калі гэта патрэбна мне нават, але так са мной не трэба размаўляць, ну вось такое, разумееш? Розніца у тым і на гэтай шкале, так, ёсць градыент, типу, у прынцыпе, ад абсалютна прымальнага і жадання самому дапамагчы чалавеку шчырага, таму што ў чалавека такая сітуацыя, вось іншая, і абсалютна адваротная, калі я буду упірацца, нават калі гэта мне патрэбна, просто таму што так я не буду гэтага рабіць просто прынцыпова. Вось, таму што не так са мной трэба размаўляць, ну, тыпу, вось на гэтым у мяне, як бы, мая прэтэнзія, і Дай Хардман на гэтай шкале вось гэтага градыента, ён хутчэй бліжэй, ну, тыпу, ён не ў цэнтры, трошкі бліжэй да вось гэтага загаднага. Тыпу, ідзі зрабі, усе на цябе пакладаюцца, але такі, ага, ну так, ну, патрындзі, але ладно, можа, зраблю. Ну, там больш гульня ёсць гульня, гэта не жыццё, тыпу, гэта не той, каб выбар мне пакідаюць насамрэч, геймплейна. Але пра Хікса Сэм сніцны з пацалункамі, а пра Дай Хардмана не. Ну, усё, ты маеш рацыю, тут як бы краш Сэма зразумелы, пытанняў няма, усё. Так, пачакайце-ка, у мяне чатка знікла. І гэта іх блізкія кантакты, то ў смале, то ў голым выглядзе. Ну, я зразумеў, так, я зразумеў, за каго чата заўзее. У мяне адчуванне для другой частцы, што Сэму трохі пофіг, ён ідзе каб ісці інакш лясніца. Я згодна. Пубусе... Блин, з катакана у мяне трохі слабавата. І яшчэ вось гэтыя з артыклямі. Пубусе... Але се, як оно будзе? Тады не, я не упэўнены. Я не упэўнены. Блин, не. Ладно, катакану я яшчэ слабавата. Кайфуем. У мяне, карацей, узровень маёй японскай гэта трохгадовы дзіцёнак, які тыпу бачыць надпіс на японскай, спрабую яго прачытаць. І з памылкамі, ведаеце, як дзеці тыпу чытаюць, яны з памылкамі чытаюць, дрэнна, неяк абсалютна прыдумваюць словы, якіх там няма. Ну, вось такое, вось прыкладна такі ў мяне ўзровень японскай. Вось хірагана яшчэ плюс-мінус, а вось катакана я час ад часу такі... Ну так, вось оно прыкладна, вось, тыпу, падобна. Тут богема праязджала, ты ў сэнсе. Не, ён же фіолетавы, ён же не ружовенькі. Так, шкада, што нельга заключыць дагавор з ПК-гульцом на плойца. А нельга? Чаму нельга? Яна ж кросплей. Я заўсёды думаў, што яна кросплей. Ту-ту. Ту-ту-ру-ту-тум. Дабраліся да інжынера, зараз яму аддадзім яго груз. А гэта большая частка груза, якая ў нас у вазочку. А як знайсці, ён знаёмы толькі са стэма ўцягвае.
А я не пам'ятаю. Перший час це мені подавалося, що усі платформи працюють. Так. Я не пам'ятаю, де вони в углі устарьовуються. Подається на поміж різними ПК-крамами кросплея не було. Блін, шкода, я хотілося, каб гэта ўсё было одно цэнтралізаванае гульнявое намаганне. Ну, типу, усі разом збираюцца і працуюць. Шкода. Я заўсёды думаў, што яно так працуе, але зноў жа, мне не той, каб у мяне тыя, хто гулялі в Death Stranding, першыя яны былі на PlayStation 1. О, PlayStation 1. Божухна, на. Death Stranding на PlayStation 1. У меня на PlayStation, як бы, усе сидзелі. Я згоден, гэта істотна, але, ну, непрыемна, што намі ўвесь час карыстаюцца, і выбара няма. І сапраўды паўдзельнічаць у сцэнах не даюць. І нават Сэм табе лепей выйсці было, нават няма нават намёкаў на нейкую роўнасць. І я прубаю, я казаў выключна пра мяне ў рэальным жыцці, так? Ну, то бок, як бы, нават з гульнямі я яшчэ магу трошкі спакайней ставіцца, таму што гэта я разумею, што гэта, тыпу, патрабавала гісторыя, скажам так, і пофіг. Я тут у асноўным назіральнік за гісторыяй, я хоць і актыўна штосьці раблю, але не ўся поўнасцю, я не ўсё не кантралюю кожны крок таго, што адбываецца. Ну вось, гэта, ну, нармальна для мяне, але я агулам пра жыццё, тыпу, ну, каб раздражніць мяне вельмі лёгка, прям, тыпу, ідзі, зрабі, мне патрэбна, я жадаю, дзе маё жаданне, ну, тыпу, ў гэты момант, ну, тыпу, ось такое, і у гэтага ёсць, тыпу, амаль да каманднага тона, калі людзі пераходзяць, і, ведаю шмат такіх людзей, якія размаўляюць выключна загадным ладам, тыпу, ідзі ды прынясі, мне пофіг, давай, нясі мне, я жадаю. Ну, я вар'ююся вельмі хутка на гэта. Мяне таму ў другой частцы трохі фрэджайл раздражняе пры маёй ідэі сімпатыі. Я згодны, так. Ну, Сэм літаральна, але глядзіце, ну, тыпу, тут я як бы... Я не ведаю, што яны паміж сабой дамовіліся, так? Але адчуванне такое, што гэта яны ўсе вырашылі, што так лепей будзе для Сэма. І Сэм згодны. Ведаеце, што самае цікавае? Сэм згодны. Ён такі, загадваеце, я не жадаю зараз перакладаць, ну, тыпу, я не жадаю сам зараз несці гэтую адказнасць за тое, што я раблю. Вось, ну, мне падаецца, гэта за адчаю сам. Только вы заўважылі, як у пачатку гульні, так? Сэм такі, я пазбягаю людзей, і мне цудоўна жывецца злу, мы бавім час, усё кайфуем, так? Гэта самае. А потым, раптоўна, ну, калі адбываецца, вы бачыце за спойлеры, але будуць спойлеры, гульня пройдзеная, мы будзем абмяркоўваць такія сюжэтныя моманты. Калі Лу, як бы, загінае, так? Загінула, то ў гэты момант атрымліваецца, што Сэм абсалютна разгублены, і ён проста па інерцыі, яму патрэбна штосьці рабіць, каб рабілася, каб не ляснуцца. Вось. Так, што я ждаў? Я ждаў аддаць груз. Ось, мае 2 грузы. Калі б мы маглі паўплываць, то ў мяне Сэм бы проста зваліў куды падалі, як толькі іх знайшла Фрэджайл. Ну, трохі ёсць. Там жа было, там варыянты, тыпу, спрабуеш адмовіцца, але там, па-мойму, гульня тады скончваецца, не? Хто калі Сэм у пачатку адмаўляецца, што адбываецца? Па-мойму, людзі казалі, што я абраў, тыпу, пагадзіцца, каб рушыць гісторыю наперад. Але мне падаецца, там быў варыянт, тыпу, адмовіцца і, ну, зусім і гейм-овер тады. Ну, як гульня скончваецца. Гісторыя не адбылося проста. Яго прымушаюць пагадзіцца. То бок выбару як бы няма ў любым выпадку. То бок ты не можаш не пагадзіцца.
Я просто так само трошки адмаўляўся, а потым пагадзіўся. Ну, типу, такі пытанні здаваў, навошта, типу, ну, ось, бе-ме-ме, а потім пагадзіўся. Thanks so much for continuing to help me. It's only right I do the same for you. Ну, такі момант я нормальны для гісторыі. Ты ж нейка гісторыю, завязка гісторыі павінна быць нейкая. Хаця б нават калі вельмі вольныя дзеянні дазваляюцца гульцу, то нейкая завязка, чаму так адбываецца. Яна патрэбна, калі ты хоць і нейкі сеттинг спрабуеш стварыць. I expect you'll be needing this on the road ahead. Why don't you take it with you? О, гэтыя лыжныя. Альбо не лыжныя, я не разбіраюся. Яны нейкія по типу падобна на акуляры гэтых самых нейкай поп-зоркі з 90-х. Вось, спецыяльна для гэтых скалалазаў. These are goggles designed for mountaineers. With all the time you've been spending up here, Там дыалог тады перапускаецца спачатку ў першы раз. burns from direct Мгм. real danger. So wear them for extra protection. But more importantly, perhaps, I just think they'll look good on you. Trust me, they'll bring out your inner. А давайте апранем, чому б не я не павінен бути пригожий на нас. My next plans are for improvements to jump ramps, by the way. If that interests you, please continue to help me out. All right? Till next time, Sam. Order complete. Well done. Так, заказаў яго няма? Уніз. А, я ўжо праверыў заказы яго. Давайте-ка внешні выгляд. Це там окуляры. Все не новые. Нехай буде Snow White ось гэта. Nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping over John. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. Так, користатися гэтым мы не будем. Пойдем на своих двоих. Так. Полепшений фоторежим. Добро. Осторожненько, осторожненько. Мы тут так редко ходили конкретно, что у нас тут и не протоптано. А потом гульня пужае, што зараз увогуле самага пачатку перезапусціцца і зноў давядзецца да хаты ісці. А, ну то бок гульня як бы зацыклівае цябе, тыпу пакідае табе адчуванне выбару, але яго няма. Не, як бы ок. Усё ж такі без гэтага пачатковага рашэння не адбываецца гісторыя просто. Яны маглі бы гэта просто запихнуць у катсцэну і сказаць табе тыпу: о, і сам пайшоў бы. Вось, не задаваючы пытанняў, але нам даюць магчымасць супраціўляцца гэтаму. Не жадаць гэтага. І гэта нармальнае жаданне. А потом а на третій раз не дає адмовіцца. Зразумеў. Я прачытаў з завяртаннем Тамораў як Лу. Мне гэта вельмі нагадвае серыю з Доктара Хто пра Понду і Рывер. Ну просто Понды і Рывер же былі даволі шмат. Я не памятаю, пра якую серыю канкрэтна ты кажаш. Просто іх же яны же Понды і Рывер, яны былі літаральна паралельна на працягу сезона 2. Я не ўпэўнены, пра што ты кажаш.
Серія про бібліотеку може бути? Ну, типу, тишня в бібліотеці, або яка. А, коли Ривер визначив, що це мелодія. Ага, угу. Я думаю, так. Ну, типу, я навіть не здивлюся, коли ідея тут взята. Так, ми це з собою не заберемо. Ні, покинемо. Вона нам одворотний бок істі тоді. Коли їх дочку скралі і ось вона, бо цьому все добре, але і у їх, і у Сема скралі життя з дитям. Так. Ну, есть ось, типу, пропущений момент. Угу. Так, я розумію. Ну, ось цей момент крадежу часу, він сумний. Але, ну, так і в реальному житті здарається. Тут для гэтага не патрэбна машыны часу, альбо гэтае самае, альбо паралельны сусвет. Понд, Рывер, Лейкаў няма? Лейк, я ўпэўнены, быў бы дзесьці ў Доктары Хто, просто Доктар Хто такая вялікая франшыза, што я не памятаю. Трохі ремонту. Табе, калі што, мажорныя спойлеры Арыгана зараз травіць на Доктара Хто на цэлых там 2-3 сезоны. Самы адзін з самых моцных спойлераў. Я ведаю, чаго вы жадалі. Я ведаю, што вы хацелі. Вы для гэтага толькі галасавалі. Вось для гэтага. Так. Даніну свою аддалі, можам купацца. Truly soothing. Enjoy it while you can, Sam. Опаньки. Тудум. Тун-тун-тудун-тудун. Тенши кудала, верим, прийшла. На самий момент, на самий важний момент. Судовна. Пошли далее. Мы тут просто мимо проходили. Feels like it just repatriated. Take care of yourself, Sam. Let's get a move on. Десь тут поблизу прям достава наша будет.
альбо мне... Што мне за груз увогуле? Дастава да Гостхантера толькі. Ну ладно, тады можна скіпаць там адзін з бункераў. Так. Давай-ка тембра. Ну і вось мы амаль да паляўнічага на прывідаў дабраліся. Давайте наступную. Не, таксама нешта. Блин, а як? Што мне? Вось, переключыць плячу. Зараз жа ноч, якія сузор'і, на жаль, тут зараз надвор'е такое сабе, і я не магу нічога сказаць наконт надвор'я, наконт сузор'яў. Так, мы зараз перапынак, мы зараз дойдзем да Гостхантера і перапыначак зробім. Блін, якая песня. Вот кіда ўключаю, гэта я дакладна скіпаць не буду, я пакінуў. Ось, стежачка. Стежачка-то ёсць, а куды я тупаю-то? Дайте-ка момент, кот полює на мою ежу. Усё, оборонил ежу. Это его на ежа. Не-не-не-не, это моя ежа. Смачно тобі потейто. Який ж кайф, а? Я просто зараз ми тупо... Я розумію, що ми якби не той, як шмат чого у нас відбувається. Але у той же момент геймплей не такий, що я натиснув стік і просто відклонив його і нічого не роблю. Насамперед, це активний геймплей. Ті, хто гуляли у симулятори різні, там, не ведаю, доставок, не ведаю, там, грузовиков, там, нечто такое. Ти розуміють. Типу, у тебе геймплей заўсёды, ты калі машинай кіруеш. Тут прыкладна тое ж самае, толькі тут з дарогай як бы з хадьбою. Ось, я як бы не зусім прям адпачываю, але ў той же момент слухаеш музычку і уважліва штось ты робіш. Прям вельмі зацяроджвае. Зараз нам бы не ряснуцца. Реально, вось просто увесь шлях мы ідзем, і это прям нормальны такі уклон, каб вы разумелі. Ён ідзе тут за 45 градусаў. Ну, яно выглядае, я просто камеру так разгарнуў. Ось, каб не бачна было, куды я іду. Але глобальна ён, па сутнасці, ідзе пад 45 градусаў. Нават трошкі больш. Мы тут. Так.
Гэта я не гэта хацеў паглядзець, я хацеў зразумець прыкладна куды мне. Так, вось сюды направа, гэта добра па сцежцы гэта ісці. Ну і нормально ўжо амаль сышлі на роўную паверхню. Кожны раз, калі я сюды прыходзіў, тут дождж быў. Зараз чамусь дажджа няма. Ну, каля пэўнейшага напаведаў. Прям нават дзіўна трошки бачыць, так. Мне падабаецца... О, блин, я толькі зараз адчуў гэта. Карацей, калі вазочак за вами цягнецца... А, які кайф. Я зараз одну прислухаюся до своїх адчуваннях у пальцах. У мене трошки дребіжить такое, ну, такое мягенько-мягенько, ось як DualSense тільки може. Мінімальне адчування. І ось зараз, коли йдеш, я відхиляюся вправо, ось так іду, то я у 3D відчуваю, де знаходиться мой вазочок. Тобто, коли я йду, він там по землі тягнеться і таки трохи дає. Я могу, коли поворачиваю, просто ось такий поворот роблю, я відчуваю, що він переходить з одної руки у другую мені. Це прям крутое відчування. Так, давайте зробимо доставу. Так, ну гэта я ведаю, тому що його у мене зараз... Так, ну з-за того, що у нас дроубридж підняти, то у нас нема сувязі. А, блін, я навіть віддати не можу грузи. Отключение мы зробим поздней, мы просто посидим тут. Я вас покину на литерально перепынок на обед. Давайте ніяк. Блин, хотелось бы каб прибрать, конечно. Ну ладно, давайте. Ось так будем. Ось так будем. Хутка буду. І літерально 5-7 хвилинок поем, поснедаю. Я включу зараз вам рекламний перепинок, каб нас зачепився Twitch со своїми приролами клятами. Ось, і протягнем.
stands a shadow of a man shaped just like me. Just a little longer. My curiosity keeps me confused. Coming home soon. But still I stand here on my own, with nothing left to lose. Let's go grab a bite. And with the rain I don't accept, wash away my sins. Simply trouble my walk home and my spirit. Just a little longer. Because I never said no or put up a fight. And I'm emotionally impaired. When I look at you, No one's home. No more. and I'm trying to keep these bones inside my No skin. one's home. But my body's in the hole my shadow digs. And as I struggle to maintain my position, the oil's dried from this heart of rusted tin. And I wonder if I survive this without you. You're such a good kid. Let's go grab a bite. Just let me sleep a little longer.
between the trees. See in silent shades of light, the sun and moon is by my side, and night is never gone. Enchanted little song alone. I sing along, I sing along, I sing, I sing, Добренько. Вернуўся. Пасля сканчэння сюжэту больш здання не лётае навокал, а то у мяне кожны раз сэрца разбіваецца. І мне падаецца, Кадзіма ўвогуле так, мне падаецца, Кадзіма ўвогуле даволі шмат прыёмаў розных карыстаў, каб расказваць гісторыю не толькі дыялогамі і катсцэнамі, а вось тыпу геймплейна і тое, што бачна табе як гульцу. Гэта не для Сэма, ён тлумачыць гэта не Сэма, ён тлумачыць гэта гульцу. Хоць і шмат разоў і рознымі спосабамі, але пакраху вось уздзейнічае на гульца канкрэтна. Так. Нам патрэбна адключыць сувязь, наадварот, вярнуць сувязь з берагам, таму што гэты чэл, гэта мы ведаем. Так, давайте-ка сувязь вяртаем. The drawbridge Cupid Так. Усё. Сувязь отключена. Наадварот, вернута сувязь, якую лепей не мець. І зараз будзе дастава. Зараз я здыму гэтыя акуляры, бо яны прям закрываюць, і малонных ацэнкі яшчэ будуць. Not the best weather for travel, I know. Hold on a minute while I check order info in the system. You didn't have to come with this one. О, jeszcze далеко до 5-го. Weather like this can play tricks on you. Make sure you don't get turned around, alright? Ну что, у тебя есть заказы новые, не? Давайте першае. Гэта кастамізацыя знешняга выгляду акуляры. Так, дастава акультнага часопіса. Дастава для храмабіолага і экспрэс-дастава туды, о божухна. А чаму нічога з гэтага мне не падыходзіць? Што за лухта? Дзе маё? Блин, мне патрэбна для паляўнічага прывідаў нешта сваё. Давайте тады ў горад скатаемся вось сюды, паглядзім Eastward Nord і паглядзім, ці ёсць нейкія квесты там. Таму што, ну, паляўнічага прывіда, ну, проста не мае нічога. Мне патрэбна атрымаць квесты яшчэ. Ось, узгадываю, як гэта працуе. Возьмем машынку, любую з припаркаваных. Нават, можа, не машыну, давайте, можа, гэты. Ось. Трыцыкл.
Зараз яшчэ біці будуць тут па дарозе, я ўпэўнены, так? Я забыла паглядзець, они далі магчымасць паглядзець, дзе я заказую, як у першай частцы. Ну давай, паглядзім. А як гэта працавала? Шукаць, зона Аўстралія. Во, ёсць. ёсць. Ghost Hunter, ёсць 8 заказаў для яго. І шукаць. Так, это выкананыя. Ёсць з лабараторыі Хартмана, ёсць піянер, ёсць ад механіка. Вось гэтыя металы, які я толькі што даставіў, правильно? І Фантом Сміта. То бок мне на поўнач патрэбна вось туды. Піянер, механік і Хартман. Вось яны 3 мае кропкі. Давайте тады рэальна я на гэтым самым паеду на матацыкле, мне проста патрэбна на іншы бок ракі тады, у ідэале. Дякую табе за масток, чалавеча. Я думаў, гэта масток праз раку. Дзе б так пераехаць-то? Ну давайте сюды поедем. З гэтага боку паспрабуем пашукаць мост які. Блин, реально і моста нема. Я просто свой будаваў, але мой, так я думаю, разваліўся ж давно. Вітаю, Андревінс. Вітаночки, магіршик. Пачакай, калі Эргана паспела пропушыць DS2. DS2, ён на гэтай самай, на рулетцы выпаў. Яго 10-20 тысяч быў. Было. У нас, дарэчы, 10 праз 20 хвілін скончваецца галасаванне, я нагадываю. Тое, што будзе ў топ-1, тое у нас і перамагае. Вось. То бок гульня на першым месцы. Праз 20 хвілін яна будзе назначана як гульня на заўтра, і ў яе мы будзем гуляць на заўтра. Што мы гуляем, вырашаеце вы. Таксама, у гэты жа момант, зараз уже як звычайна, але гэта адносна новая штука і ўсяго пару тыдняў. Гэта тое, што ў нас вылятаюць гульні, за які не галасавалі больш, чым за паўгады, і ў якіх найменшая колькасць пунктаў увогуле. Вось такая вось у нас сістэма вылета. Пры гэтым пункты з гульні, якія вылятаюць, яны пераразмяркоўваюцца па гульнях у спісе. І ў першую чаргу пункты раскідваюцца на гульні карыстачоў. То бок, напрыклад, калі некалькі людзей прагаласавала за гульню, якая вылятае, то іх жа пункты і размяркуюцца на іх жа гульні. Вось. І калі каго-небудзь з гэтых людзей, калі ўжо няма куды перараскідваць, то тады гэтыя пункты пойдуць проста на выпадковую гульню. Так што, у прынцыпе, ўсё захоўваецца ў сістэме, у нас яно проста размяркоўваецца. Некаторым гульням можа пашчасціць, некаторыя працоўваюцца, прапушваюцца за гэта. Адразу адпраўляецца ў нас шмат. Адпраўляецца на DaVinci Original Sin 2 адпраўляецца 5000, на Disco Elysium адпраўляецца 10 000. І топ у нас зараз выглядае наступным чынам. DaVinci Original Sin 2 56 000, Cruelty Squad 55 000, Nox 52 000, добра. Cruelty Squad толькі што атрымаў яшчэ 2500, і таму асноў становіцца на першым месцы. Вось. Пайшла жара. На жаль, у мяне няма гука паведамленняў, таму што у мяне зараз падключана гук з PlayStation. Я слухаю, што тут сам у нас вошкаецца, што робіць. Вось, таму я магу трошкі паведамленні прапусціць.
Мы не сёння, але маем перамогу непазбежна. Так. Упс. Давайте, блин, нарваліся. Нас зауважили. Трэба сувязь разрывать было. Я просто не вельмі жадаю бойкамі займацца сёння. Ну, калі, акрамя так выпадку, калі гэта частка квеста. Боже мой! У меня и зброи-то нема. Ай-яй-яй. Ау. Поскараемся и валим отсюда. У шторм едем. Там яны нас преследовать не повинны. Падаецца, уже оторваліся. Прямо самый шторм. Зараз я вас шатик нагоню. Праз самый пыл. У нас, по ідеі, дорога повинна бути добудована, і ми наскрозь проїдемо проскрозь це все. Ми повинні бути у порядку. Все, вибралися. Судовно. Добре, давайте-ка я вас нагоню, чатик. Вітаю, мегапозерские вітаночки. Вамбата переехали. Не-не-не, там больше жорстко. Перемога непазбежна. Так, на то голосование разлічана. Настойлівасць перемагае у любым выпадку. Мы тут, до речі, згарым на гэтым соніку. Давайте я Кьюпід одразу отключу. Потому что ён мне не патрэбны. Я толькі у момент доставы ён патрэбны. Магільчик вирішив попадатися з DOS 2. Так. Хіба тыя жэўжыкі не павінны былі знікнуць? Мы ж перамаглі галоўнага злыдня. Глядзі, яны ўсё яшчэ падключаны да гэтага самага, да розума гэтага агульнага, які знаходзіцца па другі бок моста. Вось, і па сутнасці яны ўсё яшчэ пагроза, і мы сувязь гэтая можа просто па сутнасці вяртацца. Ну, тыпу, я просто адключыў гэты мозг агульны бераг ад нашай хіральнай сеці. Вось. Але глобальна яны ж могуць, ну, тыпу, яны ўсё яшчэ там, і калі я вяртаю сувязь з берагам, то яны ўсё яшчэ могуць перахапіць. Так что, ну, як бы тут, па сутнасці, я просто опцыянальнае ўключэнне складанасці сабе такое. Толькі я не памятаю, там, по-моему, над гэтымі клонамі перахапіў, дагэтуль быў Хікс, тыпу, кантроль браў, але зараз, по-моему, нешта іншае. Ну, тыпу, вось якраз такі розумы агульныя гэтыя. Аб'яднанне сервероў. Пачакайце-ка, я не туды еду. Гэта амаль туды, куды патрэбна, але патрэбны мне чэл. Вось там павінен быць. Той момант, калі ў гэтай пустыні насамрэч лепей на труне катацца. На труне. Таму што яна, па сутнасці, ідэальна... Яна не па пяску едзе, яна проста левітуе. Дарэчы, я ў першай гульні ў новым праходжанні хадзіла да дзеда рэгулярна, а ён усё роўна. Угу. Кляты дзед.
Ну просто я думаю, што статыстычна, ну яго гэта я думаю, што Кадзіма адразу планаваў яго нешта такое з ім правярнуць. Ось. І па сутнасці ён там, дзе знаходзіцца гэты дзед. Ну і ўвогуле, як пабудавана першая частка, можа быць, гэтая думка з'явілася пазней, тыпу, калі людзі ўжо пагулялі ў першую частку, ён такі, блин, людзі закідваюць тое, што калі максімальна прамацаваная сувязь, то людзі забіваюць проста на персонажаў і не вяртаюцца да іх. Пачакай, прыходзіш, а потом там біці. Угу. То бок, ну, тыпу, там няма варыянту, ён ўсё роўна да гэтага ідзе ўсё. Зразумеў. Так. Вяртанне... я ж заказы ж рассылаю час ад часу. Мы зараз праедземся з розных месцаў і паляўнічаму на прывіду у выніку прывезем набор заказаў. Нам трэба да Хартмана яшчэ скатацца. Мне падаецца, так працуе старасць. Вот Энчик разбіраецца. Так, груз. О, ён да Хартмана якраз жадае, каб мы прывезлі. Ну, давайте да Хартмана давязем. Мы ўсё роўна туды едзем. Вось яго для... Ой, пачакайце-ка, назад. Фрагменты метеорыта. О, 360 по вазе. Божухна, божухна. Блин, ну, с такой вагой я не упэўнены, што я змагу... Блин, а я не змагу, мне патрэбна машина. Давайте вазочкам тады, ладно, хрен з ім. На своих двоих пойдем, потупаем. Як бы не и не. Может быть, машину по дороге знойдем и на машине довезем. Давайте, завяжем. Так, давайте-ка свою музычку. Где наша музычка? Не твоя. Музычный плеер. Божух, на навальніцах гэта яшчэ. Ну ладно, выбор невялікі насамрэч. Хартмана жну там. Ну, лаборатория Хартмана. Было бы круто, конечно, машину зараз по дороге знайти. Да ладно. Дадим рады и так как-нибудь. Водичка ж у нас есть. Водичка повинна быть у нас с собой. Нормально. Вытримаем. Надворье лухта.
Давайте супротив ветра не идти, попробуем выбраться до воды. И уздолж воды хотя бы идти. Там есть вероятно, что хотя бы частку этого фронта мы обойдем. Калі б не Одрадек, ні халера было бы не зразумела, дзе мы ўвогуле знаходзімся, дзе вверх, дзе низ. Полная дезориентация. Давайте в напрамку лаборатории Хартмана. Справа в том, что мы повинны встретиться с водой там. Так как мы не можем просто по прямой тут перебраться. Блин, яшчэ тупать и тупать. Я думал, что мы уже 10 близко до воды хотя бы, але не. Мы далеко. А что там справа за конструкция? Это может быть бункер? Калі гэта бункер, гэта цудоўна. Мне падаецца, гэта ён і ёсць. Мы зараз тады там перапынак зробім, адпачнём. З нашим же грузом, может быть, нават і надвор'е полепшится. Цудоўна. Хоць адпачынак будзе. І памыемся трохи. Дзе-небудзь там на фоне. У нас конец голосования, меньше за 4 хвилины. Вось-вось оно скончится. Так, давайте спайдараніцца. З гульнямі на вылет, карацей, што я в чат даведаўся. Зараз ось у гэты пэўны момант усяго гулень на вылет, усяго ось гэтых, якія больш старыя за паўгады, іх насамрэч штук 80, 6, там ад 6 до 8, так? Але з-за таго, што кожны дзень, па сутнасці, можа туды трапіць яшчэ гульні, я паглядзеў трошкі наперад. Я вам прадбачу адразу, скажу, што хутка вылеціць, што хутка трапіць у гэта самае, у гэты спіс. І ў гэты спіс хутка трапіць яшчэ адна-дзве гульні. Там дакладна не памятаю якія. Вось, але каб вы разумелі, гэта вельмі дынамічная у нас вось гэтая штука, якая прыбірае старыя гульні. У нас літаральна вось цывілізацыя 1 дадалася раптоўна. Дадалася яшчэ, хутка дададуцца там праз пару дзён яшчэ, там праз пару дзён яшчэ адна і праз 4 дні 10 яшчэ адна. То бок там вось такое у нас адбываецца цікавае у гэтым спісе на вылет. Ось. І мне падаецца, што хацелася, каб яно прыбірала трошкі, пакуль што прыбірала трошкі больш, чым у нас дадаецца, таму і вельмі дапамагае, што зараз падчас рулеткі мы яшчэ кожны дзень там прыбіраем. Таму паглядзім результаты пасля нашага марафону і будзем вырашаць, што мы робім з гэтым вылетамі, то бок, ці дадаем мы штосьці яшчэ туды, то бок мы неяк змяняем, як оно працуе, альбо не, пашыраем акно гэтае, таму што, ў прынцыпе, калі туды трапляюць гульні, працягваюць трапляць, то чаму не? Усё ў парадку. Вось. А з пазітыўнага яшчэ спіс справа зверху, які ў нас ёсць, так? Каб вы разумелі, наколькі скараціўся спіс дзякуючы нашаму марафону, і ўвогуле таму, што яшчэ і прыбіраюцца гульні, за якія не галасуюць, так, то раней спіс яшчэ ў пачатку марафона, там, трохі да яго, даўжыня спіса гэтага, я ў пікселях буду казаць, таму што там, па сутнасці, тыпу, здаравенная, як бы, доўгая штука, яна была 3800 пікселей, так?
Зараз спіс скараціўся да 3000 пікселей. То бок, ну я каб акно акенца гэта спіс лідараў змясціць, мне дастаткова 3000 пікселей. То бок вы разумееце, наколькі моцна яно скарацілася, таму што раней гэтая лічба толькі расла. Я ніколі не зніжаў яе, я толькі яе дадаваў. Вось, адчувальна вельмі. У нас нешта яшчэ дадалося. Дзе цікава? А, гэта колеры для... Зразумеў. У нас колеры былі. Часцей, дзе еще Магеллан заходзіць. Маеш рацыю, дакладна, я пра котку забыўся. О, блин, я не гэта хацеў. Сэм, а ну давай, это, змяняй свой знешні выгляд назад. Я, можа, Магеллан зараз дзесьці паблізу выклікаю. Так, это тайков. Я ж могу прямо зараз выклікаць яго. Так, Магеллан, пракласці курс. Во, нас Магеллан каля лабараторыі Хартмана сустрэне. Усё, ідзем на паверхню. Гэта толькі бункер невялічкі, які ў пустыне быў пастаўлены кімсьці. Я спадзяюся, што я дачакаўся знікнення нашага. У нас ёсць вылецеўшая гульня, зараз я да гэтага вярнуся. Я спадзяюся, што надвор'е палепшылася, але, ну, скажем так, мы замянілі навальніцу на дождж. Добра, у нас на вылет зараз накіравалася цывілізацыя 1. 1000 пунктаў, ужо нават гэтая 1000 пунктаў была перанесена. Яны былі размеркаваны па гульнях Пурбая па 100 пунктаў на кожную. Вось, як вы бачыце, там спіс доўгі-доўгі, зараз яно будзе выдаваць усю інфармацыю, статыстыку па таму, куды што адправілася, і гэта гульні Пурбая, за які ён галасаваў. Кожная з гэтых гульні атрымала па 100 пунктаў. І так, я не адзначыў, выбачаюся, я не адзначыў вельмі важнае. На вылет я паглядзеў, а вось на тую пераможцу, якая ў нас перамагла, не. Перамагла ў нас Cruelty Squad, там даволі псіхадэлічная такая штука, дзякуй, магільшчык. Вось, заўсёды ад цябе такое прыкладна трапляе. І давайте трэйлер паглядзім. Мы звычайна гэта робім, правильно? А, трэйлер паглядзім, так. Блин, я не змагу з вами яго паглядзець, таму што я магу вам яго ўключыць, але сам паглядзець не змагу, таму што на PlayStation. Давайте тады, ну, выбачаюся, карацей, сёння без трэйлера. Ось, каб не замарочвацца просто. Прям напружаная музычка пайшла. Давайте. Конечно, крутая тема, але я зараз не пад настрой. Ну, я ж натисну. Ну, бось. Заўтра на рулетцы гульня будзе вылетаць? Так. Заўтра рулетка, у нас наступны тыдзень усё яшчэ застаецца па рулетка. У нас наступны тыдзень усё яшчэ працягваецца марафон. У пятніцу мы вызначаем, што мы гуляем у панядзелак. Вось, і будзем, карацей, круціць рулетачку, паглядзім, што ў нас як адбываецца. На наступным тыдні яшчэ важны момант арганізацыйны з-за таго, што часы гадзіннічкі-то пераводзяць у Польшчы, то для Мінска, для Беларусі ўвогуле стрымы перасунуцца па часе. Пачынацца яны будуць о 11 і скончваюцца прыкладна каля 14. Вось наш прыкладны расклад новы. Вось, ну, для мяне нічога не змяняецца, то бок усё тое ж самае застаецца, просто што я не маю магчымасці перасоўваць свае стрымы туды-сюды для Беларусі спецыяльна, таму што, ну, ўсё, графік у мяне даволі плотна разлічаны канкрэтна на вось гэтыя слоты. Вось, я не магу не магу сабе дазволіць перасоўванне туды-сюды. Накладна цяпер буду трошкі параней стрыміць. Ну так.
Это ўсіх датычыцца у прынцыпе хто у Польшы стрымераў, і кожны раз такое адбываецца. Я памятаю, што там нейкія законапраекты уже да дамовы былі, пачаліся, што тыпу пакінуць увогуле для ўсяго еўразвязу, по-мойму, цалкам тыпу гадзінечкі зафіксаваць, ну на не пераводзіць на летні час. Ось, што было бы файненька. Нормально мы так да гэтага сама да Хартмана датупалі. Няхай будзе вясёлая мітусня. Я, у прынцыпе, тыпу, у мяне няма такога, што тыпу, о, адно дрэнна, а другое добра, але для стрымінга, канкрэтна вось для гэтых пераносаў з Беларусю, я бы хацеў, каб гэтага не было. Таму што мне хочацца, каб у людзей, у якіх вось ёсць магчымасць хадзіць у пэўны час, ну то з'являецца на стрымах, то бок яны змогуць паслухаць на фоне, каб для іх нічога асабіста асобна не змянялася, то бок зафіксавалася просто ў пэўным моманце, а там далей ужо кожны для сябе падбірае свой расклад, у якім ім зручна. Ось, гэта выключна для гэтага я бы хацеў, каб яно так было. У нас ёсць дастава для Хартмана. Акрамя гэтага ёсць яшчэ гэта самая дастава, зайдзем яшчэ на Магеллан абавязкова. Так, у нас было прагаласаванне на цывілізацыю 1 яшчэ скончылася, гульня цывілізацыя 1 дакладна вылятае са спісу. Пункты ўжо былі раней пераразмеркаваныя, і яно так і застаецца. Дастава, вінчык да Хартмана. Магчыма, у душ варта схадзіць. Давайте праверым, трэба на Магеллан спачатку схадзіць. Welcome back, Sam, and thanks for coming. Bringing up the orders now. А, з ёй уже і так максимальна адносіны, можна было нават не несці нічога. Ну да ладно. Не і не. Thank you so much for the help, Sam. Order complete. Well done. Забрать заказ. А то потом забудуся. Так, это не по дорозе зусім. Не, это не по дорозе. Туды мы дакладна не пойдзем. Не. Піца шефу не патрэбна. Туды мы не пойдзем. Ці зазірнем мы да нашай дата-сайентіста, да нашай вітуберкі. Можа варта да яе схадзіць? У нас ёсць, тыпу, дастава, чам бы не. Да маці можна ўзяць, даставіць хімікаты. Да механіка можна. Так, да механіка даволі шмат, дарэчы. Так, это мы дакладна не будем рабіць. Таксама дакладна не будем рабіць. Ось, да механіка вось гэта ўсё набяромся яшчэ. Механіка яшчэ не максімальныя адносіны. Я не ўпэўнены, што мы гэта ўсё цягнем, але там грузавічок стаіць паблізу, і мы, калі што, раздрукуем сабе новы. Во. А, пачакайце-ка. Не, можна ж усё. Мне падаецца, гульня нас пашле. Немагчыма. Нам патрэбны грузавічок. Давайте грузовик прям зробім. О, тут есть хтосьці пакінуў, так? Давайте пакінутыя грузовікі возьмем. Вось гэта мне падабаецца. Так. Так, забралі яго. І мы зараз усё гэта просто адпраўляем у грузавік, правильно? Вось, цудоўна. І мы дабяромся тым, што ёсць.
Пеко? Так, Пеко. Пеко. Скористаємося грузовичком. Там ще дороги збільшого побудовані. Ми спокійно доберемося. DHV Магеллан. Мы приехали глядеть на каточка. Так. А вот что мне терминал, мне ж вниз потребно. Я иду. А на DHV Магеллан в душ сходили? Я ще пока не сходили. Давно не ходили в душ, там мы сходим на DHV Магеллане. Де каточок? Давайте яшчэ паспім да раніцы. Мне патрэбна гэта самае таркот. Куды катошку падзелі? Ну ладно, пайшлі ў туалет. Дзе мой кот? Ну, Кадзіма такі, о, глядзіце, у вас зараз можна побачыць катошка на Магеллане, і ты такі, ха, лови кота, блин. А вы памятаеце, што ён прыходзіць? Я не ведаю, ну фоткі ж ёсць, тыпу новыя, і тое, што я бачыў у соцсетках, што людзі абмяркоўваюць, ну, тыпу кота, які дадаўся, ну, што ён прыходзіць да Сэма у, ну, у гэтым самым, пасля выхада ПК-версіі. ПК-версія дадала розныя штукі. Просто я ўпэўнены, што гэта кросс-платформенная штука, тыпу, што яна дадаецца усім гульцам. Ну, як мінімум так было з першай гэтай самай. З першым дастрэнінгам, калі выходзілі новыя абнаўленні, там рэгулярна, то бок яны не толькі прям закідуць, яны робяць, але яны не тыпу дарабляюць гульню. Яны дадаюць дадатковы контент які-небудзь, каб было цікава тым, хто вяртаецца. Вось, яны даволі доўга так падтрымлівалі першыя дастрэнінг. То бок яны дадавалі, і так, вядома, не вельмі актыўна, то бок раз у паўгады, там, раз у 4-5 месяцаў нейкае невялічкае абнаўленне з нейкімі проста мелкімі хрэнькамі. Так, наше Пеко-Пеко, ось прикладно там. Да, і едем. Угу, яшчэ один цудоўны мост, які быў не патрэбны мне ўвогуле. Так. Поднимается херальная активность. Что? Тут бити будут? Ну реально бити будут. Прям напереди? Якого хрена? Вось чаго я гэта не чакаў. Тут ніколі іх не было дагэтуль. Ну, падаецца, я самы край поля гэтага зачапіў. А чаму рэч? Упершыню такой бачу тут. Ладно.
Я бачу скрини, як Таркот спить на нейкай подушечцы яшчэ под ложкам у Сэма. Ну, я нешта падобнае бачыў. Я каля Сэма на столе, по-моему, нешта бачыў. По-моему, на столе. Я дакладна ўпэўнены, што мы да гэтага моманту такога не бачылі. І гэта скриншотики з'явіліся толькі пасля таго, як выйшла ПК-версія. Так. Наша ПК-ПК. Уже жартавалі, што BT гэта беларускае тэлебачанне. Я ад гэтага жарта стаміўся яшчэ на пачатку першага дэстрэнінга. Я сам сабе ўжо нажартаваўся, мне хопіць. Я ўжо падумаў спакойна да гэтага ставлюся. この荷物マジか綺麗すぎでしょこれはお宝やばいやばいテンション上がってきたペコ І гэта ўсё за ўсю гэтую доставу ты там амаль нічога не даставілася. Што за хрень? Вы бачылі, там ледзь-ледзь зорачка ўвогуле запоўнілася. Шмурэла. ほんとサンキューペコおつペコでした Так, ведаеце, тут непадалёку яшчэ ёсць Каала. Давайте Каалу вернем. Элементарна тут поблизу была. Вось она там. Давайте здымем её ўсё яшчэ. The one that you built, while it may have been intended for your benefit alone, it nevertheless has the potential to be of use to someone else. And in helping these kindred spirits, you can forge enduring bonds. Never forget, Sam, that you are not alone. Оп. Каалу зняли. І зараз просто Пеко аддам жа, бо я туди ближе, ну, поблизу не збираюся ходить. Поживе покуль у нашей ютуберки. Так, заказы у яе ёсць нейкія па дарозе нам. Да Хартмана не, гэта не патрэбна. Вярнуць ёй нейкі груз. Гэтага мы не будзем рабіць. До піянера можна заехаць А200. Да механіка, вось механіку будзем весці дакладна. Потому што мы дакладна да яго адпраўляемся. Не, пачакайце, да, можа быць яшчэ што-небудзь ёсць. Не, толькі да яго, да механіка. Так. Дзе там я штосьці даверыць груз? Вось, выратаная Каала. Усё, спадзяёмся, што хтосьці даставіць яе ў поўным парадку. Так, а і яшчэ я забываюся час часу, але ж тут ёсць пашыраны вось то, што людзі жадаюць, каб мы даставілі, дапамаглі ім. Я ж магу ў іх падабраць нешта. Ну, тут людзі ж проста закідваюць сюды, калі ласка, дастаўце за мяне, бо я не здольная. Ну ладно, там нічога нам па дарозе няма. О, блин. О, я не заўважыў, што я ўзяў экспрэс-даставу. Нам патрэбна да механіка проста несціся ва ўвесь апор. Добра. Раз такая справа, то мы ідзем на те саме, на наше шосе. І там з'едем за яго. Знову скрозь шторм.
Давайте поглядим, что со штормом гэтым. Я, у прынцыпе, магу... Ну, мне карысна было бы згарнуць насамрэч адразу, то бок як толькі опусціцца мост, спусціцца ўніз і паехаць уздоўж там. Так і зробім насамрэч. І будзем арыентавацца выключна па нашай дарожцы. О, не халеры, Nine Ravens, ты узгадаў. О, якая штука. У меня есть толькі 3 хвіліны на дастаўку. Так, зараз я сканцэнтруюся, бо мне дастава літаральна 3 хвіліны. І гэта будзе не проста дастава далёка. На Divine Cybermancy... О, блин, я пашкодзіў трохі груз. На Divine Cybermancy адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. На Оверлорду Гі яшчэ 2500. Дзякуй вялікі ўсім. Блин, не поспею я. Давай, хутчэй. Машинка. Ай-яй-яй, не, я не поспею. 3 хвіліны гэта прям мало. Яшчэ і з надвор'ем такім, не, гэта прям жесть. Мне в асноўным здароўе і пясок перашкаджае. Там патрэбна прям планіроўку гэтага маршруту рабіць. Ну, мы так не даедем. Навальніца яшчэ гэтая клятая. Не бачна ні халеры. А божухна. Ну вось, па сутнасці, мы на беразе едзем, і нам нармальна. Просто што 10 секунд засталося. А механік вось там яшчэ. 750 метраў, ачмурэць просто. І тут падкола кідаецца мясо ў портер. Ну, яны любяць. Ну вось навальніца, і ўсё, яна запавольвае машыну, прям жорстка. Это ж хотя бы до механика я еду хотя бы, так. Тут так-то прямая дорога, просто что не под навальницу ехать, не супроть ветра. У комьюнити хабе с катошком скану не башну устами. Я уже модами. Мне подается просто Кодзима на вот репостил. Альбо, мне падаецца, гэта палепша... Можа быць, гэта палепшаны гэта самае. Фотарэжым такое дазваляе. Зараз мне падаецца сакрэтную вельмі проста раскрыцца. Гэта палепшаны фотарэжым дазваляе. Да механіка на цягніке можна, не адтуль, дзе я знаходжуся. Ну, тыпу, мне патрэбна было ад данта сайэнціста да яго. І 3 хвіліны дастава. Ну, яно мне ўсё роўна залічыць, просто я атрымаю менш лайкаў, вось усё, просто 3 хвіліны гэта прям жорстка. Там, каб даехаць да цягніка, трэба ў іншы бок ехаць увогуле. Ну, тыпу, я не даеду просто да цягніка ў гэты момант. Ну і зноў жа навальніца перашкаджае, пакуль яна не сыдзе, я тут ледзь-ледзь да яго даязджаю. Ну, вось эту, якую мы не паспелі, мы за 4 хвіліны даставілі. Я думаю, што калі бы не навальніца, то мы маглі бы паспець нават. У ідэале, конечно, было бы даставляць на матацыкле, ён просто похутчэй будзе ехаць. Rocket Launcher. Угу. Для машыны. Электрычнымі ракетамі страляю.
It's a type of vehicle-mounted rocket launcher. When equipped, it automatically fires electromagnetic rockets at mid-range targets. These rockets release an electrical discharge that can damage multiple enemies, perfect for when you're in hostile territory. But they're useless against BTs. So you'll need something else if that's a concern. Still, До речі, давайте пакуль там на Disco Elysium закидывали, яна уже зараз нават на 3-е месцы. Давайте про Disco Elysium. У нас, по сутнасці, ўжо гатовая версія, і прям нормально так гатовая. У нас, по сутнасці, ўжо за там пару тыдняў прайшло з папярэдняй версіі. У нас ужо ёсць 10 дыялогаў, каб вы разумелі, наколькі у нас хутчэй ідуць справы. Вось, дзякую вялікі ўсім тым, хто далучыўся да нашага перакладу, усім новым людзям. Яны вельмі дапамагаюць, і у нас, па сутнасці, больш здаровы цыкл атрымліваецца, таму што у нас ёсць магчымасць вылучыць, ну, як бы трошкі часу на вялікія дыялогі, але ў той жа момант мелкія дыялогі рухаюцца наперад, а іх шмат. Іх шмат мелкіх дыялогаў, якія, тыпу, рэплік 50, там, не больш. Вось, і такіх прям да халеры. Мы прасоўваемся зараз, ну, у лічбачках выглядае прям пазітыўна, то бок, опа, у нас новая версія на 10 дыялогаў зараз будзе. Вось, я думаю, нават, можа, я на гэтай выходныя вычытаю, што не вычытаў, ну, то бок, там яшчэ некаторыя дыялогі павінны дадацца. І я, можа, нават на выходных новую версію Disco Elysium збяру, і ўжо у нас будзе 0.3.1. Вось такая вось штука. Як быццам бы трэба знайсці кніжку Тармана з фоткай і паразмаўляць з ім. А, ну мы гэта рабілі. Тады котка будзе часам прыходзіць да самого каюту. Ну, я яшчэ тады можна будзе дадаць у фотамодзе. А, гэта па тыпу я зразумеў. У мяне няма, я выканаў вось гэту штуку, я фотку адправіў, там кнігу прачытаў, там па сутнасці кнігу патрэбна было прачытаць, і за яе фотка дастаецца. Ну, тыпу, выпадае. Вось. І, дарэчы, тады лагічна, чаму кам'юніці асобна няма, бо да гэтага моманту гэта другая палова гульні. То бок, ну, стымаўскае кам'юніці, можа, хтосьці дабраўся, але літаральна заспідраніў туды. Ну так, тыпу, асноўная хваля людзей не дабралася яшчэ. Вітаю, сад токарь, вітаначкі. Так. У нас ёсць дастава. А, пачакайце-ка, я ж у механіка хацеў узяць заказ. Так, я нешта пануў. Так, до дата-сайентиста мы не едем. Туда мы не едем. Вертание до механика. Может быть, у Фортнот возьмем заказ. Блин, там 200, не. Хронобиологу есть заказ. Давайте хронобиологу заберем с собой. Потому что хронобиологу просто не так далеко от паляўнічага на прывідаў. Хотя нет, давайте не сёння, не сёння. Толькі для паляўнічага на прывідаў возьмем тады. А? Не, пачакайце-ка, не, што? Плутаніна нейкая. Так, вось гэта, вось, усё, знайшоў. У грузовичок пойдем. Пакуль мы тут поблизу зараз хутенька ў Мозерхут яшчэ доставу зробім. Я ж нічога не забыў там са свайго. Не, падаецца, не. Едем. Нешта там скраў крыптабіота нейкага просто по дарозе. Такі ёньк, і яно ідзе за мною. Хтось тут мосток будаваў. Няўжо... А, вось там, блин, вы бач дрэва. Это я не спецыяльна. А, блин, что там за мост такі крывы, а? Давайте вось там едем. У
У нас зламалися пальчатки. У тебе тоді яна мусить бути досяжною у фоторежимі. Добре, тоді зараз каля Мазершипа можна... Мазершипа, боже, каля Мазерхуда. А, пальчатки зламалися, я не можу підбирати зараз предмети, я то думаю, чому не працює. Те саме, каля Мазерхуда там докладно можна Магеллан посадити, ми його там посадимо. І зайдемо, поглядимо в фоторежимі. Альбо і он по усилию фоторежим можна додати, де завгодно. Ну, короче, я думаю, на Магеллане я просто могу это зробити. Так. Во, ось там рампа яшчэ крутая была. Ось она, я бачу эту рампу крутую, просто на іншым месцы. Я мог бы, в принципе, свою рампу поставить зараз. Мне ничто не перешкоджает. Или ладно, уже покатаемся. Что это за мост кривый, кто его поставил, ему подходит, когда ты... Да, я не здивлюся. Я не здивлюся, что это я той, кто будовал этот кривый мост. Во, не, я ось тут повинен был быть мост. Бачите, з ніадкуль по типу стежка з'являється. Я 100% по ось это мой шлях був. І там мосток був, тільки зараз його вже нема. До речі, і моєго, може, мостка і нема. Я не пам'ятаю, хто його будував. Уи. Приземляємося. Антигравітаційна рампа. Так, портеры, отойдите, Криловска, я тут это... Раптовно выезжаю. Для вас достава. Appreciate you stopping by. Please wait while I review active orders. You went above and beyond with this haul. We can't thank you enough. We assumed this delivery was lost for good, but here you are proving us wrong. Ну-ка, будем максимально... Не, не будем максимально. Эх, Амаль. Ну ладно. Амаль Мазерхуда максимальный уровень. Appreciate the help. You take care now. А, может быть, у яе есть еще такой заказ по дороге. Хотя у яе не показывало, что у яе заказ для гэтага паляўнічага на прывідаў. Не. Дата Scientist мы не пойдем. Это мы доставлять не будем. За механиками так само уже не поедем. І достава для подорожника. До речі, мені подається, подорожнику можна якраз таки... Йому потрібно зорочки підняти, щоб ми могли далі з ним історію протягувати. Сколько у нас часу? Еще... Ну, не, давайте пока не будем брать, потому что с паляўнічым на правідаў мы хутчэй за ўсё грузу зараз наберомся і прыйдзецца яшчэ выконваць для яго нейкую небяспечную хрень.
А, накладно, викликать Магеллан. Ну, ведаеце што, мы даўно на Магеллане не былі, трэба ў душ схадзіць. Паляўнічы павінен сам у нітіўтар напісаць. Можа быць... Вось, просто што гэта самае. Я думаю, што мне патрэбна яму зорачкі падняць спачатку, чым каб ён, ну, разлочыў гэту магчымасць. Ён то нітіўтар просто тады мне не піша ўжо на працягу паўгады. Вось. Падаецца, альбо я коціка зараз пачуў. Коцік увесь гэты час хаваўся ў мяне пад ложкам. Таркотик. Таркаточак. Ён мурчыць. Що як ён робіць мурр. Ну, прыгажун які, ну вы паглядзіце на яго. Мрррр. Ну, прыгажун. Скрин, так, фоторежим. А я не могу так, я не могу наладживать, только скрин зрабіць, так? Интерфейс схаваць. Так, а что можно яшчэ зрабіць? Каляровыя фильтры, не жадаю. А божухна. Не, я просто гэтага ўсяго не бачыў, не карыстаў. О. Не, ладно, так, давайте-ка. Блин, шмат усяго. А давайте вось з гэтым. Ось такі. Готово. Блин, тут шмат. Прям шмат. Як то ўсё не скончваецца яшчэ. Вось зараз толькі скончылася. І майго кота яшчэ на фоне чуйна. Такія маленькія, такія вушы вялікія. Бываюць больш яшчэ, бываюць просто гіганцкія вушы. Я одну такую котку ведаю. Кая клічуць. Было бы цікава, каб яна просто... Ведаеце, аднаго чаго не хапае, так? Ну, анімацыя ачмурэнная, то бок тыя, хто рабілі, яны рабілі, хутчэй за ўсё, захоп з кота. Вось, і, ну, рэальнага, і па сутнасці альбо дамалёўвалі. Ну, я думаю, што асноўны захоп мог быць зроблены, проста ёсць простыя прылады, але потым аніматары яшчэ дадаткова дапрацоўвалі, таму што, ну, складана рабіць захоп рэальна як на чалавеке, так, на котах. Вось, таму што ім не падабаюцца гэтыя помпончыкі ўсе, вось гэта, але такое магчыма. Вось, пачухаць не хапае згодна. Ведаеце яшчэ, чаго не хапае, вось чаго не прааніміравана, але звычайна для катоў гэта паварочваць вушы ў розныя бакі. Сабе з такімі вялікімі вушамі, я думаю, ён бы даволі актыўна карыстаўся бы. Ён трошкі канцэнтруецца, але ён наперад глядзіць, так? Вось, я думаю, што ў рэальнасці яшчэ ён бы трошкі ў бакі, тыпу, аглядаў, але яго вельмі штось цікавіць наперадзе зараз. Ён на гэта і рэагуе. Вось. Вось, ну і што цікава, зарэнкі амаль адсутнічаюць, там ледзь-ледзь яны праглядаюць скрозь гэта самае. Ну, яны там, я не магу зразумець, яны то ли выцягнутыя, то ли не, яны круглыя, так? Не-не-не, яны выцягнутыя, просто слаба бачна з таго, што яго зарэнкі расплываюцца ў яго такіх смалістых вачах. Ледзь іх бачна. Карацей, вось, руха вушамі не хапае, вось гэтага. Ён трошкі шавеліць імі, але ён бы рабіў час ад часу, тыпу, у бок адно уха адвёў увогуле і слухаў бы штосьці яшчэ. Таму што нават калі штосьці цікавіць, то яно звычайна
любы нават маленькі шоргат дзе-небудзь у суседнім пакоі ён бы яго увагу прыцягваў, а яны на Магеллане, дзе абавязкова штосьці адбываецца. Ці ванітуе таркаток на падушку хіраліем. Можа ён прывучаны, ён не на падушку ванітуе. Але так, я думаю, ён хіраліем ванітуе. Вы бачылі яго язык? Типу, ну тут зараз не паказваецца, але памятаеце, там у пачатку ён злізвае нешта з падлогі, у яго літаральна такія тентаклі з сарта вылазяць. Як Тарману, што ягоным сынам так шмат людзей захапляецца і фоткае. Глядзі, ён сам Тарман лічыць гэта духам свайго сына, але ён да канца не ўпэўнены. Вось. Ну, типу, і, дарэчы, я думаю, што гэта не абавязкова ўсё ж такі сын. Не абавязкова. Але, як бы, скажем так, тое, што з Тарманам... Памятаеце, карацей, там ёсць два моманты, так? Першае, у нас была катсцэна, як, типу, каточак з'яўляецца, і ты ў гэты момант не ўпэўнены, ці сапраўды гэта каточак, альбо, ну, сапраўды дух сына, і нават сам Тарман не ўпэўнены. Але ёсць сцэна у блізкай да канца гульні, калі паказваецца, типу, яны паглыбляюцца, вось гэта агульнае, як бы, ланцужок, як бы, робіць такі, і там з'яўляецца персонажа, якога няма, типу, з'яўляецца сын Тармана, і з'яўляецца маці. Вось. І глядзіце, якая штука, гэтых персонажаў там як бы не было. І я думаю, як гэта вось сцэна працуе, гэта тое, што тыя людзі, якія настолькі блізкія, што яны быццам бы тут, яны падтрымліваюць тых, хто тут зараз знаходзіцца. Вось. І таму яны ёсць у цым ланцужку, нягледзячы на тое, што напраму іх няма. Маці падтрымлівае, таму што яна, па сутнасці, там многахадовачку зрабіла, шматхадовачку зрабіла перад падзеямі гульні, як бы, па сутнасці, так? А Тармана падтрымлівае тое, што ён думае, што тое, што ён лічыць, што яго радам, блізка да яго знаходзіцца яго сын, дух яго сына, і таму ён эмацыйна яго падтрымлівае. І таму яго душа ёсць у гэтым моманце, у катсцэне. Таму я лічу, што не факт, што ўсё яшчэ лічу, што гэта не факт, што гэта яго сын. На пачатку гульні на Магеллане паказвае 5 чалавек. Ага, так, і то каточка улічвае. Так пачакай, на пачатку гульні на Магеллане знаходзіцца Дай Хардман. Нагадваю, Дай Хардман увесь гэты час на Магеллане знаходзіцца. Так. У нас знаходзіцца Дай Хардман, Тарман, Фрэджайл, гэта самае. Фрэджайл і Сэм, можа быць, улічваецца, можа не. Хутчэй не, сам ніколі не улічваецца, не павінен быць. Ну, Чарлі Дай Хардман. Ну, типу, Чарлі-то не з'яўляецца асобным персонажам, так? А каго я не долічыў? Долман, так. Сэм, Фрэджайл, Тарман, Долман і Дай Хардман. Не, ён увесь гэты час на Магеллане быў. Ён, по-моему, нават прагаворвае гэта. Типу, мне падаецца, гэта я не прыдумаў, типу, сабе, а падаецца, гэта літаральна прагаворваецца, калі яны сустракаюцца. Пытанне, ці ўлічваюць Сэма. Так, гэта пытанне мяне заўсёды клапаціла, але атрымліваецца па такой логіцы, то атрымліваецца Сэм, Фрэджайл, Тарман, Долман і гэты самы, і Дай Хардман. Пры гэтым няма каточка. Каточак не лічыцца ў гэту лічбу. Што дзіўна, я бы яго ўлічваў нават не глядзячы ні на што. Ну, типу, пофіг. І, дарэчы, пытанне, каго Долмана? Ну, Долмана лічыць як члена экіпажа, ці ён жа сэмам цягаецца? Каточак BT. Мае сэнс. Але, ну, камон, я бы яго ўсё роўна ўлічваў. Ён частка карабля. Блин, кайфовы каточак. Зараз у душ сходзім. Не, тады каточак не з'яўляўся, ён не ўвесь гэты час ідзеў, я толькі зараз прыйшоў, сапраўды. Ён не чалавек, дык вось тут-то і пытанне, калі гэта душа сына, то, па ідэі, ён павінен з'яўляцца чалавекам. Ён усё яшчэ чалавек. Асобна 5 чалавек і 1 ачмураны каточак. Так. Ну, зараз я ў душ схадзіў, ён застанецца, ці не? Таму што толькі зараз я гукі ад яго пачуў. Вось ён сядзіць? Не, выглядзіце.
Все яшчэ на месца. Ну, кайфуем. А хіба ён не з'яўляецца толькі калі ты фотку ўжо паглядзіш, фотку ў кнізе. Вось калі па сутнасці ў пэўны момант пачынаюць з'яўляцца кнігі вось тут, і іх можна пачытаць, так? То бок столік гэта на караблі ён запаўняецца. Я думаю, што зараз ты не зможаш. The Beagle, written of course by one Charles Darwin. Speaking of which, before the Death Stranding, there was a city in the northern part of Australia called Darwin, named as such after the Beagle made a brief stop there. Darwin was able to devote so much time and effort to his research of evolution because he enjoyed the support of the elite, specifically the Wedgwood family, pottery makers to the royal household. In fact, Darwin's maternal grandfather was the founder of Wedgwood. You can't get a better patron than that, now can you? I suppose if you think about it, Wedgwood was to Darwin as Charlie is to us. Каточак. Чую каточка. Кнопка гладзіць каточка адсутнічае. Я лічу, гэта вялікі прапушчаны момант. Але з іншага боку ён гэты самы смала, біці, вось гэта ўсё, я не ведаю. Але ж каточак жа. Як не пагладзіць каточка, якому нешта цікава. Дзе мае каточкі? Дзе яны зараз пахаваліся ўсе? Я бачу, там Люцик якраз такі прыкладна, як гэты каточак зараз глядзіць у акенца, яму цікава нешта разглядае там. Залез на верхатуру і карацей зверху там назірае. Таму гэта не дадатковая картка ў кнізе, а момант, калі Тарман паведаў, як яго сын знік. Там, па сутнасці, мне падавалася, гэта фотку ты знаходзіш, калі табе кнігу перадаюць. Я не памятаю, гэта апцыянальна, не апцыянальна, але калі ты... Ось. Па-мойму, калі табе кнігу перадаюць, ты адчыняеш яе, то бок адна з першых кніг, якая перадана, і там фотка завалялася. Па-мойму, гэта так было. І потым у цябе ёсць магчымасць схадзіць на мосцік, замест таго, каб ісці там далей па квестах, ты можаш пайсці на мосцік і паразмаўляць з Тарманам, і ён расказвае гісторыю пра свайго сына, то бок вось такі парадак. Па-мойму, гэта не галоўны квест абсалютна. Тыпу, ты можаш выйсці на паверхню і забіць на яго. У нас там кніг насамрэч набралося. Гэта той же самы Бігл. Ну мы працягваем чытаць падарожжа Бігла. Долман перашкаджае, ну. This led him to surmise that organisms adapted to their new environments in order to thrive. And that logic eventually became the basis of his theory of evolution. The world around us continues. Яно было так, каточак дадаўся, каточка не было. Вось справа ў тым, што пасля таго, што ты паразмаўляеш з Тарманам, каточак не дадаваўся. На ПК дадалося якраз такі тое, што каточак ёсць. Ну, пакой прыходзіць, вось гэта дадалося, гэта дадатковы контент. Яшчэ каточка. Мне не хапіла. І мне цікава, ён тыпу перасоўваецца, то бок мы выйдзем, зайдзем, ён можа перасунуцца. Сэм. Сэм Долман, ты чат GPT, распаведзі мне, што ў гэтай кнізе. Літаральна яго праца. Ну, насамрэч, тыпу, кароткае падсумаванне таго, што там адбываецца. Якраз такі, па-мойму, ідэальны момант, ідэальна зроблена. То бок, вось гэтая штука, з-за таго, што табе Долман расказвае, як бы сам чытае, хоць і Долман на фоне расказвае, а табе асноўны змест і асноўныя як бы пункты высновы як бы падкідвае, замест таго, каб ты сядзеў, чытаў тэкст, ты можаш сабе глядзець як бы кароткую катсцэнку, але на фоне табе расказваюць як бы што адбываюцца у кнізе.
До речі, давно ми на Магеллані не були. Треба сходити у душ. Сам просто не вытрымліваю, рашаю пачытаць, калі будзе пацішэй. Ну, гэта кляты долман. Я што жадаю зараз праверыць, гэта ці ёсць каточак. Ну, типу... Опа, я чую каточка зараз. Раней не было, то бок я зараз ось те саме. Дакладна, яно з'явіцца, ну, типу, каточак можа і не з'явіцца, правильно? Альбо мне патрэбна было некалькі разоў пасядзець тут, прыходзіць. Такі ўжо, ну... Што цікава, крылышкі, вось як яго крылы дрыгаюцца, настолькі натуральны для катання, яны вось паводзяць сябе вось гэта дрыжыкі іх. Мне падаецца, калі б у катоў былі крылы, яны бы так і рабілі. Ну цікава, як яны, калі пужаюцца, як яго крылы бы паводзяць. Ну, тыпу, яны ж, хутчэй за ўсё, каты вельмі эмацыйна там рэагуюць, там, то бок у іх поўсць дыбам стае, там, яны прям бачна па ім. Вельмі рэакцыя іх. Вось, мне цікава, як гэты каточак пужаецца. А, блин, я помыться в душ садить забыл. Ну ладно, добро, в наступный раз. Нечто я того. Поспешаўся. Едем до нашага паляўнічага на правідоў. До речі, тут это самое монорейку не добудовали в это место. Ой, і, до речі, на дворі полепшилося. Ви глядите, нарешті гэта навальніца знікла. Я не памятаю, мне патрэбна на дорогу выехать, так? Лепей на дорогу мне пытается выехать. И пачатки я забылся. Блин, вот это мы, конечно, продолбался. Ну да ладно, мы уже отъехали довольно далеко. Мне пачатки заробить. Так, мины, осторожно. На мины не заезжаем. Можа мы не тое усталявалі і паляўнічы піша не ў тую прыладу, не тилтер, а ў не тиндер. Ну, не грайндер можа быць яшчэ. Так, мусіць трэба перазагрузіць дзеячы і Магеллан садзіць кудысьці, пачакаць або перамясціць яго ў іншае месца. У сэнсе, каб з'яўляўся каточак, альбо для чаго? Бо паляўнічы на прывідаў нам нічога не напісаў, ну тыпу ён не піша даўно. Добра, біцінейка знішчыла машыну нейкую дзесьці ў мяне. Ну не тиндер, так, не тиндер. Ну я кажу, там яшчэ не грайндер можа быць. Вітаночки, Богема, вітанки. А ти пропустила каточка, Богема. Ми зараз... Так, не то натиснул. Давайте припаркуем Магеллан яшчэ здесь поблизу. Яшчэ Богеме покажем. А, Магеллан... О, ну не пошасила, короче. Магеллан близко. Альбо каля дата-сайентиста можна припарковать. Мы якраз гэта самае душ пропустили.
Таму трэба ў душ яшчэ схадзіць. Це було нечакано. Розмовляємо з привідами. Так. Але каточек може зараз не прийсці. Это нам тады пашчасціла, але каточка може зараз і не быць. Я так разумею, што ён, ну, выпадкова, ён не абавязкова ёсць. У фотарэжыме мусіць яшчэ быць. Дык фотарэжым гэта фотарэжым, але я сабе яго выстаўлю і ўсё. Ну, типу, у фотарэжым яно ёсць фотарэжымы. Это ж не каточек под ложком у тебя. Чуем каточка? Чую каточка, есть каточек. Подымаемся. О, ён на ложку, вы глядзіце, а зараз ён на ложку на подушцы. Кайфы. О, вы глядзіце на яго. Скрин, но зараз. Зараз я зловлю і гэта самае. Фоторэжым. Ой, ён яшчэ і умываецца, ну. А калі нічым то далей спім, так? Так. Опанькі, это пойдзе. Може давайте вінетачку якую дададзім. Не, ну, вось зорачкамі ёсць. Во, вось такая яшчэ. Во, вось такая. Понараблю скриншотов. Запис яшчэ. Так, я збіраюсь. Добра, давайте яшчэ пачакаем. Я запіс апошніх 5 хвілін зраблю. Я дам карацей гульні, просто некаторы час яшчэ пабыць, вось як ёсць. Ну, вы паглядзіце на яго. Салодкі такі, а? Вось зараз там супер на Люцика падобны. Вось ну, па тыпу паводзінах. Ён там, калі сядзеў, ён яшчэ тыпу быў напружаны, нешта тыпу глядзеў. Ён насамрэч быў напружаны часткова. Вось, калі ён пад ложкам спаў. Вось, а калі вы зараз на падушцы, вось ён прям расслаблены такі, адпачывае. Ну, прыгажосць такая. А толькі 2 месца. Ну, я сумняваюся, ніхто ж не ведае дакладна, так? Можа быць, у яго яшчэ 3 месца ёсць, куды ён збіраецца. Таму што зараз мы пакуль ведаем 2 месца. Ён пад ложкам можа быць і ось тут на падушцы. Давайте я запишу захаваць апошні геймплей, апошнія 5 хвілін. Усё, будзе у меня абавязкова захаваны геймплей. Ён не спіць, ён падглядае. З катамі, дарэчы, калі вы не ведалі, тыпу, калі чалавек спіць, то у нас ёсць там 2 альбо 3 ўзроўня хвалі мозгавых, так, з якімі мы адныя падчас нашай актыўнасці, час нашы, тыпу, расслабленыя, вось, іншыя мозгавыя хвалі, такое працонныя, і сонныя хвалі ёсць, тыпу, ну там, я не памятаю, як яны называюцца, вось ёсць хвалі, калі сна, па сутнасці, калі мы прям зусім там у глыбокі сон паглыбляемся, то бок у нас по-рознаму это самае распаўсюджвае, як у нас ёсць 3 рэжымы працы нашага мозгу. У катоў адзін рэжым. Яны заўсёды знаходзяцца ў паўсне і у гэтым самым актыўнасці. Яны імгненна, ім не патрэбна, калі ведаеце, ну, каты бываюць сонныя, так, ну, таму што цела там падшло, але яны даволі хутка пры неабходнасці могуць пераключыцца. Нам складана можа быць пераключыцца, тыпу, з глыбокага сна на актыўнасць, і у нас вялікі стрэс ад гэтага будзе. А каты гэта робяць значна прасцей. У іх пераключэнне паміж сном і актыўнасцю гэта тыя же хвалі, толькі прям гэта самае, просто актыўнасць больш. Вось і ўсё. Няма такіх пераходаў, як у нас. Цікава вельмі такі факт.
То бок ён як у кіберпанку 2077 у розных месцах шторазу. Я не ведаю, на жаль, у кіберпанку, я гуляў толькі на выхадзе сам у гульню, і тады было вельмі складана тэхнічна, я шмат не прайшоў кіберпанка. Вось, у нас быў адзін стрым па кіберпанку, і гульня зараз у значна лепшым стане, чым яна была на выхадзе. Я кайфануў, конечно, але да каточкаў мы нават і блізка не дабраліся, мы там пралог до канца не прайшлі. Вось. Але як мінімум мы ведаем зараз пра 2 месца, у якім гэты каточак ляжыць. Можа быць, ёсць яшчэ. Мы пакуль даведаліся, мы гэта каточка дадалі толькі з выхадам на ПК Death Stranding другога, і вось ён дадаўся у мяне ў PlayStation таксама. Ну, то бок абнаўленне яшчэ выйшло. Сын Тармана выйграў сабе найлепшае пасмерце. Ну, так, я хацеў такое пасмерце сабе. У кіберпанку, як знайсці каточка, то ён будзе шторазу ў новым месцы. І месцаў, прынамсі, 8, здаецца. Ну, круто. У каточка, у маіх, у кожнага ката ёсць, типу, 3-4 любімых месца. То бок, ну, іх можна знайсці регулярна ў 3-4 месцах, у прынцыпе, збольшага мы адразу ведаем. Во, на Кіберпанк 2077 адпраўляецца 5000. Дзякуй вялікі, Багема. Ось. І, у прынцыпе, калі ты ведаеш гэта 3-4 месцы, да кожнага ката ты можаш прайсціся па хаце, і, у прынцыпе, усе гэтыя месцы праверыць даволі лёгка. Вось, ёсць некаторыя месцы, якія іх любімыя, але мы іх туды не пушчаем. Напрыклад, у шафу схавацца. Вось, мы іх, звычайна, там не дазваляем хавацца. Вось, а то, калі што, вельмі складана будзе шукаць ката. Ну, калі ён там дзесьці ў недасяжных месцах хаваецца. Асабіста у нас у шафе ёсць, у нас шафа ёсць адна убудаваная ў сцяну, і там верхняя паліца, яна вельмі глыбокая, гэтая шафа. Верхняя паліца супер глыбокая і супер высокая. Мы там туды ўсе скрыні, па сутнасці, з хаты хаваем, ну, типу, ад тэхнікі, ад іншага. І там гіганцкая проста прастора, калі там каточак забярэцца, мы хрен з два яго там знойдзем. Нават калі будзем ведаць, што ён там. І туды яшчэ мне, высокаму чэлу, прыходзіцца залазіць на яшчэ што-небудзь, ну, забірацца, каб туды пралезці і дастаць іх. Калі они туды ўжо ўсё ж такі забіраюцца. Будзем разбірацца майстроўмацамі. Мы туды для ката пойдзем. Але я так разумею, гэта далёка не пачатак самы, так? Ну, каб каточак з'явіўся ў кіберпанку. Бо я нагуляў не той, каб шмат гадзін, канешне, на выхадзе, але, ну, нармальна такая прыжыць прасунуўся. Я разумею, што ў межах кіберпанка гэта можа быць незначна, але, ну, далёка не пралог, скажем так. Дзякуючы гэтым разам кожны раз на стрымах. Так, ну, для катоў тыпова, в прынцыпе, чаму не? Залежыць, ну, ўжо, мне падаецца, залежыць яшчэ ад тэрыторыі, але мне яшчэ я думаю, што яны рэальна сабе абіраюць, тыпу, некалькі іх любімых месц, вось прям топавыя іх месцы самыя. І яны адрозніваюцца, напрыклад, тое, што любімыя месцы, некаторыя перасякаюцца месцы, яны канфліктуюць за гэтага на іх, а некаторыя ў іх адрозніваюцца, яны спакойна могуць ляжаць на сваіх, ну, у сваіх месцах, і ніякай праблемы няма. Напрыклад, у мяне каля, ну, на стале зараз стаіць, так, ляжаначка, на якой у асноўным Фрэй ляжыць. Туды людзі, калі прыходзяць, то звычайна толькі для таго, каб проста пасварыцца з сястрою. Вось, а ў асноўным там гэтае месца займае Фрэй апошнім часам. Ось раней было, што гэта было месца Люцыка. Наадварот, яны паміж сабою як бы тусілі. Зараз, дарэчы, блин, цудоўна было бы, конечно, камеру вам паставіць яшчэ і ўключыць каго-небудзь з катоў. Дайце-ка я хуценька па хаце прабягуся, пагляджу, дзе яны зараз тусяць. Можа, вам зараз камеру з катамі ўключу.
Карацей, катоў я вам пастаўлю, але гэта роўна да моманту, пакуль у мяне разрадзіцца тэлефон, бо я не магу зараз падключыць, у мяне не магу знайсці дроты яшчэ для пауэрбанка. Яшчэ дадатковага. Там як бы зарадкі хапае, я думаю, до конца стрыма, шчыра думаю, до конца стрыма нам дакладна хопіць. Зараз я вам уключу. Што часу я тут калупаюся доўга. Зараз уключу. Вітаю рэйдераў, вітаю дзеда Максіма. Мы зараз назіраем за каточкам, і я зараз вам яшчэ каточка ўключаю паралельна. Дайце-ка момант. Мне тут інсепшн каточкавы адбываецца. Там будзе фрэйшка, Люцік літаральна каля камеры ляжыць, але ён настолькі на высокай кропцы, што я на яго камеру ніяк не накірую, а просто хрен месца знайду. Так. Зараз. Вось оно. Оп. І будзе вам каточкавы інсепшн, як вам, чат. Там ось фрэйшка спіць, і яшчэ тут таркаточак адпачывае таксама. Зараз я пачухаю. А то я на мяне падслухоўваю, я бачу, бачыце, на камеры, так? Увогуле, то, што я казаў наконт слыха вось гэтага каточка, вось зараз ён, калі ляжыць, ён яшчэ так трохі робіць, так? Але калі ён быў на падлозе, там ляжаў, то ён амаль так не вадзіў вухам. Вось, а Фрэя, калі чуе, што я пра яе кажу, я вушкі трошкі оп, дрык-дрык, а яна глыбока спіць. Яна прям глыбока спіць. Яна глыбока спіць зараз. Мурчыць там сабе. Размурчалася. Але даволі глыбока, яна так трошкі крыху толькі сасна выйшла, і ўсё, і далей правалілася ў яго. Ну, кайфую. Чант, рэйдеры, вітаю ўсіх рэйдераў. Чым мы займаемся зараз? Мы у нас увогуле гэты тыдзень і наступны тыдзень гэта марафон па галасаванню. Гэта мы гуляем за што галасавалі вы. І, ну, увогуле ўсе гледачы. Вітаю, паладзіны танкі. Карацей, і мы займаемся тым, што па сутнасці кожны дзень мы вызначаем, во што мы гуляем на наступны, і так вырашаем кожны дзень. А 12 па Польшы у нас ідзе альбо галасаванне, то бок топ-1 забіраецца, альбо рулетачка. Мы так же сам будзем працягваць на наступным тыдні рабіць. То бок заўтра у пятніцу мы будзем гуляць у Cruelty Squad, і а 12 па Польшы мы будзем круціць рулетку, прыкладна а 12 па Польшы мы будзем круціць рулетку, каб вызначыць, во што мы гуляем у панядзелак. І так будзем далей працягваць наступны тыдзень.
А так же сама у нас новая штука, гульні, за які не галасавалася больш за паўгады, яны будуць выкідвацца са спісу, але калі на ёй ёсць пункты, то гэтыя пункты, ну, абавязкова на ёй будуць пункты, якія на іх гэтых гульнях ёсць, яны размяркоўваюцца па спісу галасавання на іншыя гульні. Вось такім чынам як бы могуць пры гэтым там ёсць свая сістэма, як яно размяркоўваецца, але сутнасць у тым, што я спрабую як мага больш захаваць вашыя жа пункты для вас жа. То бок калі у вас нагаласавана некалькі гульняў, то яно проста размяркуецца па вашых гульнях, і толькі калі ўжо у вас у спісе нічога не засталося, вашыя пункты пайдуць на штосьці іншае, куды-небудзь на іншую нейкую гульню. Вітаю, Рэгана. Вярнулася весь гэты час, вы глядзелі на каточка, ну глядзі, там зараз яшчэ справа знізу яшчэ і Фрейда дадалася. Я бы і Люцика поставіў, але Люцик, ён літаральна зараз каля камеры сидзіць, просто што ён на такой пазіцыі, што мне незручна на яго камеру нават накіраваць. Ён, ну так гэта амаль самая высокая кропка ў пакоі, і ён адтуль назірае за ўсім, і вось просто там і стаіць па сутнасці гэтая камера на доміку. Ну вось. Добренько, давайте, у нас ёсць фрэюшка, за якім можна паназіраць, а мы пойдзем паспрабуем усё ж таки давесці заказ да нашага паляўнічага на прывідаў. Спадзяюся, ён нам нешта можа быць напіша, можа быць мы адчынім яго квесцік. Блин, я зноў забыўся ў душ схадзіць. Не, ну так ужо нельга, трэба ў душ, так, я выбачаюся. Я на каточка, я настолькі уся ўвага настолькі на каточка, што я забыўся пра важную штуку душ. Я же ведаю, за якім кантантам вы сюды прыйшлі, правильно? А там мы зараз у душ пойдзем. Адразу паспеем да раніцы, чтоб там якой час не быў. Ну і раніца і ёсць. Добра, і падымаемся і ў душ. О, ўсё яшчэ там жа. Малавата, дарэчы, вось гэтых момантаў, што калі ты на гэтым самым знаходзішся на Магеллане, калі вось па калідору ідзеш, даволі рэдка кагосьці можна сустрэць. Ну, у мяне Брэйна вось колькі разоў быў, дзесьці адзін раз на 10-10 прыходзіцца толькі нейкая, ну, не катсцэнка, а проста ідзеш і тыпу там хтосьці тусіць дзесьці. Нам трэба шукаць за краму. Так, нам патрэбна ежу ж яму набыць, то што ён галодны ходзіць. Дарэчы, што есть таркаточак? Ён жа, ну, ён злізваў там смалу, калі яна дзесьці пралілася. Вось, калі, ну, там не ў нейкай катсцэне быў такі момант, што ён проста ўзяў, пачаў злізваць смалу прямо з падлогі. Тармышку спаймаць? Во, добрая ідэя. На жаль, я не ўяўляю сабе, дзе мне яе шукаць. Так, дожджик. Цудоўна. Давайте... Я памятаю, што там з масткамі трошки напруга. Давайте поедем праз лес. І на лесе там я бачыў мост яшчэ адзін не зламаны. Мы на ім перабяромся на іншы бераг і там будзем ужо вырашаць. Так. Толькі тут у мяне, па сутнасці, камяністы лабірынт. Зараз. Для музыкі, яны там кружэлкі тырыць. Дакладна. Блин, реально, можа, варта было бы да музыкі квеста яго парабіць, таму што, мне падаецца, самы недадбаны чел, ад якога я хацеў бы атрымліваць гэтыя самыя новую музыку сабе ў плеера. Так, ось сюды дзесьці. А мосток где? Слухайте, а где мост? Он правее тут? Правее подается. Осторожненько. Блин, какая прохожая гульня, а? Вось там можна мост.
Ну ладно, мне хочется уже нават свой пабудаваць просто бліжэй да чэла гэтага прывіднага. Але гэта мы ўжо сёння займацца не будзем, а то мы згубім больш часу, чым ён карысці мне прынясе. На Ластерінхом адпраўляецца 500, дзякую вялікі церцкі. Мост я будаваў учора. Дзеля гэтага я і набыла комп, іду па птачыка. А, ты абнавіла сабе камп'ютар, я нешта прапусціў гэты момант. Дзесьці тут, правильно? Ось он там. Ну, па сутнасці, мяне павінна мая ж дарожка, гэта якую я пратаптаў, яна і павінна мяне прывесці туды. Не ведаю, чаго я чакаў. Дарэчы, якая гульня перамагла? Тая наркаманія ад магільшчыка? Так, тая наркаманія ад магільшчыка, яна самая. Завтра будзе вельмі наркаманістая штука. Cruelty Squad. Нам патрэбна сувязь з Кюпідам Дроубридж опусціць і зноў падключыцца да берага. Так. Опускаем мост. Так, якраз перед скоком ценаў на памяць. Ну ты прям удала насамрэч она была, прям удала. Мне, конечно, ну не патрэбна абсолютно, але калі хтосьці ідзе ведзе зараз размову про тое, што о, я жадаю сабе трошки правырадзіць камп'ютар, звычайна размова скончыцца толькі на тым, што тыпу дорага ніхто робіць, ну амаль ніхто не абгрэйдзіць. Ты, хто нават планаваў, у каго ёсць нават на гэта грошы, яны такія, блин, гэта занадта дорага. Тыпу гэта не мае сэнсу. Дарэчы, я трошки што заўважыць хацеў, я ўсё ж таки памыліўся наконт тэрмінаў, калі выйдзе Death 2 на ПК. Я думаў, што ён будзе дзесьці гэтым летам, а не, ну, калі ён выйшаў, дарэчы, дзесьці месяц-два назад. Месяц, мне падаецца. Ну, мне падавалася, што люты занадта аптымістычна. А, 19 сакавіка. Ну, то бок зусім тут, вось-вось. Яна просто адзначана ў мяне ў стыме, як тое, што я ўжо гуляў, каб мне не прапанавалі, ну, тыпу, каб мне рэкамендацыі на аснове яе фармавалі, але каб мне не паказвала яе лішні раз, каб ну, я выпадкова яе не набыў. Ва што няма грошыкаў на GRTX 5090, ну, так, што у вас тэлефонаў няма. Так, ён усё яшчэ не закінуў нам ніякага квеста. І мы нават до 5-й зоркі не дабраліся. Блин, DLSS 5 ты просто нахрен не патрэбная. Абсолютно. Такая лютая хрень. Достава для піца-шефа, да хронабіолога. Нам, па сутнасці, так-то. Ну, хоть и до хронабіолога адвязі, вось гэта 400 камянёў. Давайте до хронабіолога. Тут літаральна поблізу. Грузовик загрузили и поехали.
Давайте, може, ще один. У нас є ще часу, просто є 15-20 хвилин. Нам квести нормально так і не видали ніхто. Давайте, може, гэта саме. Може, просто подорожжя ще праз гори зробимо одно пригоже. Мені подобається просто праз гори тут тупать. Я пропоную до хронобіолога дотупать і потім знайти собі нейкую доставу у яе, каб праз гори пройти. Нават калі гэта не вельмі патрэбна, просто праз гори потупаем. Зданіце себе без інстаграм-фільтра ў хоррорах. Дык ладно, калі б ён быў інстаграм-фільтрам. Інстаграм-фільтры, нягледзячы на тое, што ўсе казалі пра дэфолтнасць яго і, скажем так, неарыгінальнасць. Вось. Усё ж такі інстаграм-фільтр гэта не такая бяда, як DLSS 5, які абсалютна забівае нахрен знешні выгляд таго, што выглядала добра. Вось. То бок, калі ў цябе рэальна ўсё збалансавана, унікальна выглядала, яно просто абсалютна забівае гэтым DLSS-ам і ператварае ў нешта іншае. Я ўвогуле гэтага не разумею. Жабракі, так, мы з атрада жабракоў. Так, ну-ка. А, боже, кто? Там просто Архангел. Так, я подумал, там Орегано написано. Ну, давай. Ну, вось, был бы без отбитков, так. Ведаеце, я бы хотел, было бы, конечно, круто, каб распрацоўшчыкі некаторыя маглі такія сказаць, вы не можете прымяніць DLC, наша гульня не падтрымлівае DLSS 5. Вось, типу, прямо сказаць, типу, не. Гэта не падтрымліваецца ў нашай гульнёю, ідзіце нахрен. Я думаю, Кадзіма быў бы першы, хто сказаў бы такой, нахрен ідзіце. О, з'явіўся квест ад нашага гэтага паляўнічага на прывіда. Вось зараз толькі з'явіўся. Ну, рэальна яму патрэбна закідваць трошкі грузаў, каб ён увогуле узгадаў, што трэба нам пісаць. Адзінае, што Кадзіма можа падкупіць, і ён час ад часу дамаўляецца на сумнеўныя штукі, каб штосьці прарэкламаваць. Ось. А толькі калі яму вельмі шмат грошай паабяцаюць, яму ўсё ж такі студыю трымаць. Можа быць, на такое толькі пагадзіўся бы. Самае смешнае, што яны напіраюць на палепшанае святло, нібы рішэйт не існуе па паўдзесяцігоддзя. Ну, калі сапраўды танк са святло, у мяне увогуле пасля Sea of Deadly Shadows ўсё астатняе гэта тыпу, ну, ўжо мы маем дынамічнае святло. Ну, супакойцеся. Тыпу, ўжо ёсць тэхналогія дынамічнага святла, не абавязкова там рішэйт, супер круты. Я кажу пра больш простае. Ось, я не настолькі мяне гэта ўжо, гэта не настолькі прям нейкія скокі ў якасці. Яно няма, ведаеце, пакалення ўжо, як дагэтуль былі жалеза пакалення змяняліся актыўна, і потым яны зараз уже просто згладзіліся. Ужо нават запланаваная PlayStation 6, а я такі, да я ў прынцыпе яшчэ 5-я мне нават і блізка свой патэнцыял не раскрыла, на мой погляд. Тут нават 4-я яшчэ не састарэла так, каб нікому не патрэбна была. Побегла на аўтобус до магільшчыка. Я спадзяюся да нашага магільшчыка, які ў чаце, так? Добренька табе, добрай табе паездкі. Так. А мы. Давайте тады да прывітнага чэла, раз он нам паведамленне адправіў. Так, дзе я бачу нашыя сувязі гэтыя Pass Enhancements. Вось на Social Strand Service. Рухаючыся дом.
Там, карацей, дом пераязджае кудысьці. Перайшоў уже на Windows 11. У мяне гэты камп'ютер быў прадусталяваным 11 віндою. Я яго набыў дзесьці ў пачатку папярэдняга году. І я сабе яго купіў прям, можа нават раней? Не, мне 10 ён год, так. І я набываў яго з разлікам тыпу на бліжэйшыя там 7-8 гадоў. Ось, каб ён у меня працаваў, то бок я так нармальна ўкінуўся ў яго, я спадзяюся, з ім нічога не здарыцца, таму што ён не абышоўся як, блин, гэта самае. Як пачвара. Але зноў жа, я даволі часта так набываю, мне папярэдні комп, які яшчэ ўсё яшчэ працуе, ён быў дарагі на свой час, але я яго не мяняў па тыпу 8 гадоў, ён мне дзесьці, ну, прыкладна 8 гадоў. Я яго не мяняў, ім зараз жонка карыстаецца, ў прынцыпе, як бы нармальна, ён гульні цягне. Ось, я думаю, нават Дестрэнінг другі спакойна пацягне, ну, тыпу, просто што на нізкай графіцы. Без ніякіх праблемаў. А з урекам таго, што зараз запаволіваюцца скокі ў гэтым самым у развіцці, ну, тыпу, у пакаленню тэхнічнае, вось гэтыя праскокі, то яны ўсё даўжэй жалеза застаецца актуальным для гулень. Это хутар Рудзі швендаецца. Добра, зараз мы пойдзем яго шукаць. У нас трохі часу яшчэ ёсць, можа паспеем. Let's get a move on. Hey there. I take it you saw my post on the SSS. There's something that needs doing, but alas, I'm neck deep in rumors of strange activity. Reckon you could do us a solid and take care of it? Check the suborders on the delivery terminal here for more info. Угу. Ось. Загадка рухаючыся дому. Іржавы і хіральны крышталы патрэбна забраць. Па сутнасці квест як бы забраць крышталікі, але, ну, зразумела, там нешта адбываецца. Трэба разабрацца. Блин, а шчыра, для гэтага квеста, я думаю, мы пакінем гэтую машыну тут. У машыне ж нічога няма. Давайте труну раздрукуем и на труне поедем. Труна будзе значна карысней туды, куды мы накіроўваемся. Так. Труна. Ёсць. Друкуем. Это будзе нашим транспортом. Опаньки. Бо па сутнасці нам 2 разы то патрэбна раку перасекчы, а там з мастамі нешта напружана і прасцей просто на раку выехаць і па рацэ ехаць. Тым больш, што на рацэ менш верагодна, што нас хтосьці дадзёбваць будзе. Таму што зараз у нас уключаны гэтыя самыя дроўбридж і больш ворагаў будзе. Мы доедем до океана и, ну, то бок мы по сутнасці будем раками зараз як дорогами карыстацца. То бок мы добираемся до океана и, блин, тут поблизу здесь бити. Можно, в принципе, дарэчы, і прибрать было бы вось гэты катсценку кожны раз, калі мы на тэрыторыю біці трапляем.
все, добрались до океану, тут зараз увогуле смола пойде. Ось що нам потрібно. О, до речі, зорне небо. Ми ж з зоря можемо летіти, так? Або я мені щось придумав собі. Або не можем. Месяц маленький. Ага. А с Узурі можна тільки з великим місяцем глядіти? Я просто пам'ятаю, ми нечто таке типу розглядали там на версії. «10 градусов. Низкая облачность. А, коли у гарячій криниці. Ага. Я забывся уже. До речі, тут і гаряча криниця неподалеку, але ми зараз не для этого. У нас щось одне потрібно буде зробити, тому що ми не поспіємо все. Тут десь ось де блукаючий дом. Опаньки, біті. Але Адрадек не ожидає. Не оживає. Не ожидає, я не вірю. Божгна. Можна проігнорувати це місце просто? Cargo is awfully fragile, Sam. Will you be able to recover it intact? Почекайте-ка. Але... Почвари нема. Почвари є, типу, але нема. Бачите, чуєте гуки, а? Так, ну той домик, як би нам так забратися-то? Я ж ще не взяв собі гэтых самих пальчаток. Усё ще забывся їх подобрати. Это, конечно, продолбался. Ай, Сэм. Блин. Так. У меня нават і болагана нема, так? Так, это розное призывать. Уже я нават болаган не взял с собой. У меня 0. Призывы розної допомоги. Ну так, і 0 зброї, 0... Чого я попёрся сюди увогуле? Покемона поки рано випускати, тому що нема на кого його випускати-то. Ворога нема. Що за хоррор? Оп. Перескочили. Ну хотя бы так. Так. Oh no, it's a catcher. Sam, Так. we need to get out of here now. Мне потрібно викликати моїх. Де там? Цетус. Покемон. Ай!
И не выкликали Цетуса еще. А, нас тут зловили. Давай-ка, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Выкликать. Бежим отсюда. Нехай он там займается нашим Цетусом. Я не могу к этому скорстаться, могу скорстаться. Все. Нехай не разбираются поміж собою. Цетус дасть ради, правильно? У меня просто зброї нема ніякої. Ну реально прям ноль, мне просто навіть змагатися нема чим. Мне просто головне под удар не трапить. Ні, халер я ему одну атаку зносить. Только в киту не вельми зручно його атакувати. Ні халери собі кит, конечно. Капсда ему. А у нас есть такие? Я не упевнений. У нас есть ось така нейка Octopoid. Delphis. А у нас такого нема, до речі, так. Давайте спробуємо зловити. Вероятність гэтага просто прям вельми малая. Потому что Цетус прям атакує. Я тут выехать отсюда ледь змогу. Короче, він його заб'є, поки я просто під'їду на його. Може у меня есть гранаты кровавые? Я поспею, может быть, зараз вычепить его. Так, не, я нечто храненькой займаюсь. Так, давайте-ка. Я просто уже не, ну, отзвичаюся. Во. Він може ще живим зостатися після гэтага. Будь ласка, живим будь. Ну! Сэм! Еквіп! Сэм! Халяр, я на його забив, так? Блін. Ну, все, мінус. Просто з-за того, що я кривые руки. Это хотя бы... А, гэта стан-бомба. Усё, гэта была одна спроба и конец. Мы паспрабавалі зловіць. Просто што мне з незвычкі складана змагацца ў гэтай гульні. Прям складана. А Цетус сам яго заб'е просто без праблем. Націснуў не тыя кнопкі, граната ў свой часоў не дасталася, і ў выніку і ўсё. Мінус. Я быў не падрыхтаван да гэтай бойкі. Прям зусім. У мяне літаральна нічога не было. Давайте хералей позбираем. Ён хоць трошки адыграе нам нашага Цетуса. На гвинт отправляется 9500. Дякую, Рики. Тут бойкі настолькі адрозніваюцца ад асноўнага геймплея, ну, у тэмпе і кіраванні, што я трошки панікаваць пачынаю кожны раз, калі бойка пачынаецца. Асабіста, калі гэта прям прайшло часу нармальна з апошняга разу. Не выйдаў ты добра, ну так жодна.
Так. Ну і гэта ўсё, мне патрэбна проста вярнуцца. Па сутнасці загадка падарожнічаючага дома гэта проста BT, які перавозіць з сабой гэты дом і ўсё. Да рэчы, з гэтым, ну, паляўнічым напрывідаў, яго загадкі ўсе даволі такі маюць, ну, простае тлумачэнне, ну, ў межах логікі гульні, так, і гэтага сусвета. А ў той жа момант гэта паляўнічы напрывідаў становіцца самай асноўнай загадкай яго квестаў. Типу, што з табой не так, чалавек? Чаму ты з'яўляешся BT? І чаму ты не BT? Хто ты такі ўвогуле? Just a bit further now. Зараз ён такі, а я адсутнічаю, я не існую, я прывід. Так? Паляўнічы напрывідаў. Well done, mate. Can't believe you came back with the goods. Let's have ourselves a look. Ну што, што-небудзь скажаш цікавае, не? Cargo doesn't look too bad, I suppose. Thanks for treating it as well as you did. Щось подобне на президента, сутність того боку. Ну, по адчуваннях так. Ну, ось амаль п'ята зорочка. Been a good friend. And it's only right I share this. Великий генератор, добро. Почекайте-ка. А, граната. Не, гранейд пауч. Генератор, я не ведаю, откуда я генератор прочитал. Это великая сумка для гранат. Нарэшце даволі карысная штука, калі мне такое падвешана, замену ёй павесці. Калі ўлезе на заплечнік. I catch you wearing a building like some sort of horrific hermit crab, eh? Reality truly puts fiction to shame. Anyway, thanks again for the cargo. I'll be able to resume my research into this one particularly vexing rumor now. That said, it's looking like I might not be able to make any real progress till I have access to data from the whole continent. As in, we'll have to wait until the Australian chiral network is fully completed. Once that happens, and all the pieces are in place, I'll contact you. Ага. Ну, то бок ён зараз умову нават назваў, што пакуль уся Аўстралія не будзе падключана, ён не зможа з намі звязацца. Але у нас яна ўжо падключана, так што я разумею, што ён вельмі хутка з намі можа выйсці на сувязь, тэхнічна, як бы. Так.
Что я хотел? Я хотел поглядеть... Так, свои налады бэкпак свой перебудовать, покуль есть. Покуль я тут. Кастомізацыя яго. І вось у нас ёсць гранатныя гэтыя кішэнькі. Даволі шмат іх, дарэчы. Можа быць, мы зараз іх рэарганізуем неяк. Што калі я дадам? Кампанент. Вось вялікі. А, не, пачакайце. Late... Вось. Large Grenade. Ён просто больш змяшае. Вось, і гэта дзве гранаты мы прыбіраем. Тэарэтычна яшчэ я магу трошки перасунуць. Давайте пакуль патчыкі прыбяром. Няхай яны там будуць, але я іх прыбяру. Пасля яшчэ раз на котку магчыма паглядзім. Яна даволі далёка, а мне ўжо ісці патрэбна. Я вось зараз толькі гэта можа рэарганізацыю гэтую паспею зрабіць і ўсё. Патчык прыбіраем яшчэ адзін. Хацелася паглядзець на котку ў канцы, але, на жаль, мне падаецца. Хаця, зараз паглядзім. Зараз я эту рэарганізацыю зраблю. І тут сходзім. Я зразумеў. Так. Дадаткова маленькая батарейка. Я вось так яе пастаўлю. Ок. І зараз мы яшчэ гранатныя гэтыя штукі дзве павесім. Я, в принципе, могу просто вось дзве такія павесці, там наверх што-небудзь іншае, таму што яны, па сутнасці, добра заменіць. Яны было 1, 2, 3, 4, 5. Так. 5 на 2. Ну, не, зараз яна менш будзе. Не, так. Там яна па адной, по-моему, гранаце складывала дадатковай. У выніку гэтая штука павінна больш складываць. Ну, типу, одну кішэньку будзе больш улазіць. Давайте тады на апошняе месца што-небудзь іншае паставім просто. Альбо патчыкі, альбо я сабе нешта іншае. Антигравітацыйны у нас можа улезці. Набоі яшчэ, але у нас і так ёсць. Сонечны генератор, але ён не ўлезе. Яшчэ батарэйкі. Стабілізатор на ўсю ўвогуле стане. Ну так, ён стабілізатор гіганцкі. Не, тады давайте просто патчыкі падвешу і ўсё назад гэта. Вось па сутнасці ўсё. У вас як котка прямо зараз скруцілася так, што не зразумела, дзе дупа, дзе рэпа. Там... Ну, падаецца, бліжэй да вас галава. І яна гэта самая, типу, я не ведаю, як падлумачыць, як яна канкрэтна скруцілася. Але яна ёсць. Пералегла, дарэчы, у нейкі пэўны момант, таму што яна дагэтуль зусім па-іншаму ляжала. Пытаецца, яна прыстала і разгарнулася, я пропусціў гэты момант. Таму што, па сутнасці, яна сядзіць, ну, гэта, вось, ляжаначка, яна за мною і яшчэ, ну, на іншым баку пакою. Я толькі на праглядзе стрыма магу заўважыць. Так, давайте-ка, куды я магу прызямліць Магеллан? Магеллан сам бліжэйшы і зручны, гэта насамрэч Eastfort Node. Сюды. Давайте, апошняе, што мы робім, гэта на каточку глядзім, і на гэтым стрым будзе скончваць. Ну і ў душ сходзім, вядома. Прям вельмі спяшаемся, таму што ўжо трохі часу. Каціны Ураборос, ну так. Это яна... Ураборос, я там не ведаю, на якую націск ставіцца. А, ну правильно, яна Ураборос у гэтым выпадку.
Уи. Котка перевернулся, люди. О, ну яна. Кожный раз, когда она перевертывается, это такие, уи, котенька, крутится. Тушка, мимо. Проезжаем, просто осторожно, не кидайся до нас. Ось там Магеллан. Мы до його вирвемся. Де там котенька? А зараз хоба і нема котеньки. А, ні, ось вона там родненькая на подушечці. Давайте спать до раницы. Нехай отпочиваю, а і у душ сходим. Будем потроху завертуватися. Куди кошечка поділася? Вона тільки що була. Я ж бачив. Куди вона поділася? Вона ще сошла. Вона сошла, чат. Спим до вечора. Где котенька? Нема котеньки. Я ще раз удуш. Де котенька? Ось гэта ваші душі, ось калі б душі не спашаліся б. Альбо яна сошла от того, що я поспав там до раніці. Подумав, я на тебе чекати буду, я сподівався, ну так. На Death Stranding 2 продається 1000, і на 112 Operator продається ще 1000. Дякую велике. Нема котеньки. Ех, усё, продовбали котеньку. Я ще раз посплю. Просто може бути на ролі її заявлення. На Баннерлорд я ще відправиться 1000. Дякую, Ріки Борис Геннадійович. Дякую, Ріки. Апошня спроба, коли зараз не буде, то вже треба звертуватися, або мені вже пишуть, тут все і праця потребує працювати. Нема. Добренько. Тады, чат, глядзіце, я вас перадаю далей, калі у нас хтосьці ёсць. Калі нікога няма, то ў любым выпадку мы побачымся з вами. Калі паспаў да раніцы, ну зразумеў. Сышла. Гляджу, Люсівель зараз у Dark Souls гуляе, я вас да яго закіну. Вам жадаю добрага дня, я жадаю вам добра адпачыць. Мы побачымся з вами заўтра. Заўтра мы побачымся з вами на... Чамусьці жадаю сказаць
Crucible Squad, але яна по-іншаму называецца. Crimson Squad, по-моему, я зараз назву не пераблытаў. Вось, побачымся на ёй. Вось, і будзем працягваць далей галасаваць, будзем далей гуляць па галасаванню увесь наступны тыдзень. А вам жадаю добрага дня, да пабачэння.